Вітаю усіх. Зараз я ще до налади. Так, подається все. Подається, нічого не забив. Так. Ні, я ще не все. Ось зараз подається все. Вітаю усіх. Вітанки. Зараз я ще може... Так. Не шакалить подається. Мені просто таке почування, то я занадто голосний. Цікаво. Ну, поглядим. Добре. Глядите. Вітаю всіх. Вітанки Орегано, вітанки Порбай. Сьогодні далі протягуємо Divinity. І ви здивіться, але сьогодні Divinity. Здивініте ви сьогодні. Дик ось, що у нас по подіях? У нас сьогодні пойдем у амбасаду для... Давайте зараз хутенько лепей мапу адчиніць, каб зарыентаваць, што ў нас увогуле адбываецца. Вось, мы даследуем горад Аркс, і па сутнасці мы большую частку яго зрабілі па адчуваннях. Нам засталося, скажем так, 4 будынкі. Вось, кожны з іх можа мець пад сабою прям гіганцкую сюжэтную частку. Я думаю, доктор Дэмон будзе ў нас прям здаравенны і можа на 1,5 стрымы. Вось, але сёння план такі. Зараз закрываем якія-небудзь квесты, якія мы можам закрыць. Ну, то бок, калі патрэбна проста з кімсьці паразмаўляць. І мы забыліся. Вось. Сёння по плей-тесту регринінг будзе. Я не ведаю, як дабрацца да регринінг. Мне патрэбна прям вылучаць дзень і паклупаць. Карацей, так, у мяне на регринінг. Ты, хто не ведае, гэта гульня ад беларускіх распрацоўшчыкаў. Вось, будзе беларуская адразу са старту. І робіцца яна дзяўчынай, якая зараз у нашай камандзе перакладу. Яна як бы лідар студыі, і яна яшчэ і якраз такі працавала ў Заум, то бок калісьці рабіла дыскарізіум. Вось, удзельнічала ў стварэнні. Вось, яго распаўсюджванні, калі дакладна. Дык вось, у мяне ёсць яшчэ 2 інвайты на плей-тест, якія я магу падзяліцца, калі вы жадаеце паглядзець регринінг, гульню можете паглядзець у стыме, калі вам цікава атрымаць інвайт на плей-тест, у вас яго няма, то я магу з вами падзяліцца, спакойна можете просто спытаць. Дзякуй вялікі за спасылачку Орегано. Вось, вы можете спокойно поспытать прямо у чате, жадаючыя, просто пишите мне, можете писать мне у личку на Твичі, можете писать мне у личку у стиме. У меня усяго 2 інвайты яшчэ засталося, я могу поделиться. Вось, таму, калі ласка, завітвайце. Вось, я сам дабяруся да регринінг, я можа хутчэй за ўсё сам патыркаю яе і асобна. Вось, я стрым зладзіць, стрымы можна ладзіць, просто што я можа... Блин, правильнее было бы, может быть, было бы яшчэ каму закінуць з наших. Ну, типу, з плей-тест, хто стріміць. Я вось просто не ведаю, хто гатовы, ну, ближайшым часам яе пастрыміць, прям трэба разбірацца, а мне ляноватна зараз разбірацца абсалютна. Вось. Можа было бы файна камусьці яшчэ даць. Ну ладно, в любом выпадку, калі вы жадаеце ключик, пишите. Я думаю, самый чалавек, якому бы гэта было бы самае файнае, гэта Богема, але трэба яшчэ яе злавіць. Ось, я не ведаю, яна там зараз стрыміць ці не, яе атрымліваецца, не атрымліваецца, я бачу абвяшчэнні рэдкія. Вось, але не ведаю, ці будзе яна застрыміць ближайшым часам. Глядзіце, з арганізацыйным крыху падскончылі, нешта гульня заглосна, не? У меня просто я нешта падзбіраў гэты самы свой сет. У меня такое адчуванне, што штосьці пазбівалася. Вось, гульня нешта заглосная для мяне. Я магіччык кінула, але не ўпэўнена, што ён будзе стрыміць, бо паўзае ў Рейнволдзе. Так, я бачу, ён у Рейнволдзе прям самая канцоўка ў яго, я думаю. Ну, мне падаецца, што гэта прям ён да канцоўкі ідзе. Вось, я думаю, ён яго будзе скончваць. А мы будзем скончваць Divinity. Глядзіце. Квестікі. Давайте пачнем з мапы і нашы зарыентавацца на мясцовасці. Бачыце, вось гэты горад Аркс, так? Ён не той, каб вялікі. Мы агледзелі большую яго частку. Не агледжаныя будынкі. Вось гэты кафедральны сабор, вось гэты логава дэманаў. Так?
І вось гэты дом з лялькамі. Па сутнасці, гэта толькі 4 дамы, якія мы не агледзелі. Гэта знішчаныя амбасады яшчураў, гэта кафедральны сабор яшчэ, я не назваў іх. Вось, і гэта па сутнасці ўсё. І на кожную з іх ёсць свой квест. Амбасада яшчураў — гэта развіццё лініі Чырвонага прынца. Доктар, вось гэты дэман, гэта развіццё лініі Лоіс сюжэтнай. Вось тут у нас квест, які адправіць нам і падкажа, як абысці шлях крыві, ён так называецца, які будзе хутчэй за ўсё ў кафедральным саборы, але я яшчэ да канца не зразумеў. Ну, карацей, у любым выпадку гэта асноўны квест вось у гэтым доміку. Кафедральны сабор таксама асноўны квест. Вось такая штука. Па сутнасці у нас толькі асноўныя квесты засталіся. Вось, яны не нейкія дадатковыя, але хацелася бы закрыць, калі я штосьці не закрыў. Так, знайсці шлях у крыпту Люцыана. Гэта кафедральны сабор. І вось гэта размаўляць з лялькамі, чау. Пайсці, знайсці садху ў чырвоную прынцэсу. Гэта у нас яшчуры. Загады доктара, гэта я толькі што назваў, доктар у нас дэмон. Гэта... Вось, дзяўчо з крывавай выспы перажыла... вось гэта, я не ведаю імя дэмана, які... Ну, імя дзяўчо, якая выжыла. Блін, ну, з дэманам там яна на выспе, на беразе стаіць. Магчыма, мы можам узгадаць, ну, знайсці імя. Так. Вось тут. Вось тут. Ёсць магчымасць вызваліць Вендіго. Яна згубіла веру ў бога караля і жадае вызваліцца. Гэта тая, якая спрабавала нас скрозь всю гульню забіць. Я не ўпэўнены, што я жадаю яе ўратаваць. Вось, яна жадае вызваліцца, я магу яе вызваліць, але я не ўпэўнены. Яна жадала нас забіць увесь час, яна спрабавала гэта некалькі разоў, можа нахрен інаеце. Вось. Вось, у нас чамусьці квест не закрыўся з Кэт, гандляркай. Ну, якая крадзе злачынка насамрэч. Вось. Далес адправілася сам да Люцыана. Так, а хто у нас запытваў наконт гэтых самых? Яны эксперыментавалі ў каналізацыях, так, дворфы эксперыментавалі ў каналізацыі з заключёнымі, якія былі ў магістраў. Яны кралі літаральна заключёных і выводзілі іх, тыпу, хутчэй за ўсё казалі ім, што яны на свабоду іх вядуць, а потым забівалі іх на свае эксперыменты з туманам смерці. Вось, каб гэта далей развіць, нам патрэбна... Куды мне пайсці? Ну, то бок я даведаўся. Ізбейл забірала, ну, іх забірала як для сваіх эксперыментаў. А хтосьці ў нас пытаў расследаваць гэта? Просто мне падаецца, як гэты квест самаактываваўся, калі я, ну, побачыў сляды. Мне альбо... Хутчэй, ну, у доме Кема ім пофіг будзе, але вось тут, можа быць, варта каго-небудзь па... Ну, у гэты самае. Так, ладно, давайте ў турму сходзім. Хутчэй, вось там мне скажуць. Я толькі не памятаю, дзе дакладна турма. Вось гэта турма, так? Так, гэта турма. Так. Гэта там Вендіго трымаюць. Можа быць, вось тут. Ворден Йона. Вось, можа быць, яна будзе зацікаўлена ў інфармацыі па зніклых дворфах. Па выглядзе так, чырвоны сцяжок на ёй. Звычайна гэта квесты. Ну, тыпу, актуальныя квесты. Tell Lord Kem that we won't let this lie. 564 prisoners. Лорд Кему не дазволіць, каб гэта сышло камусьці з рук. 500 і 64 вязня. 500 і 64. Мы не можам гэтаму просто так застацца. Сказаць, што мы даведаліся, што магістры ўжо даследавалі сітуацыю. Яны знайшлі гэты самы сакрэтны праход пад баракамі, які вядзе ў каналізацыі.
А, So the prisoners то бок escaped. яны збеглі. That Гэта seems выглядае unlikely, малаверагодна, since they were well таму што яны shackled. былі ўсе ў ланцугах. Perhaps the magisters are not as guilty as we'd thought. Але выглядае так, што магістры ў гэтым не так вінны, як мы лічылі. Не тое, каб гэта іх вызваляе ад You may адказнасці. thank Lord Kem for the information. I will put it to good use. We'll get А, to the ты bottom of можаш... this, I Так, guarantee it. дзякую лорду Кему за інфармацыю. Я ёй вельмі добра скарыстаюся. Мы разберемся з гэтым. Сказаць ёй праўду. Вязні былі скарыстаныя ў гратэскных эксперыментаў агентамі чорнага кола, якія працавалі пад горадам. Усе вязні мёртвыя. У яе адвісае сківіца. Ёй складана увогуле зразумець гэтыя навіны. You saw this with your own Ты бачыў гэта eyes? сваімі жа вачыма? I see it Я бачу. Добра. did. Гэта жудасна. Немагчыма вытрымаць. Гэта зло. Outrageous. Dallas and her whites. Даліся яе белыя. Яны павінны быць у гэтым звязаныя. Гэта жорсткасць, гэта непавага да жыцця, да крыніцы жыцця. Гэта ўсё метка не толькі чорнага кола, але яшчэ і молата. Ты вельмі добра паслужыў паладзінам. Чым лепей мы разумеем, што задумалі белыя, тым бліжэй мы да канца гэтых жахаў. Яна робіць ківок і развітваецца з табой. Але ж гэта не белыя зрабілі. Вось такі нюанс. Trumpet of Death. Добра, забяром. Не ведаю, што гэта было. Так. Я згублена. Калі магістры кіравалі гэтым месцам, больш чым 500 вязняў знікла і трапіла ў рукі чорнага кола для эксперыментаў. Іх здрада Люцыну і сяму таму, што на што ён спадзяваўся, проста манументальна. Ну добра, зрабілі квесцік. Квесцік зроблены, астатнія нас не вельмі цікавіць, я хацеў досыць да гэта атрымаць. Дарэчы, амаль узровень. Амаль. Зараз мы яго і атрымаем хутчэй за ўсё. Усё, па сутнасці. Прям віншую нас. У нас засталася толькі літаральна вось гэтыя 4 дамы, гэта рэальна ўсе квесты, якія засталіся увогуле ў нас. І гэта, падаецца, ўсе квесты на гульню. Так што мы дзесьці набліжаемся. Адзінае, што зразумела, што гісторыя амбасады і адраджэння цмокаў можа заняць пэўны час. Так же сама, як і гісторыя з доктарам, таму што ажно 2 персанажы падвязаны на гісторыю. Адзін Джейхан, які паляўнічы на дэманаў, а другі гэта Лоіс, якая з намі. То бок, вельмі важная падзея. Давайте спусцімся ўніз вось сюды. Тут нейкі гандляр падазроны ёсць. Я люблю размаўляць з падазронымі гандлярамі, гэта вельмі цікава. Яны звычайна прадаюць падазроныя рэчы. Што ў тебе напісана? Ну і ёсць адзін квест, які падзавіс. Там пытанне ці атрымаецца. Чалавек выглядае са свайго капюшона. Так, вы глядзіце назад. Вы не можете пабачыць яго вачэй, але вы ведаеце, што яны вельмі на вас скіраваныя. Яны называюць цябе забойцам гігантаў. Калі ты так жа добра б'еш з ценяў, як і добра ты б'еш са святла, тады ты можаш знайсці мае прылады вельмі карыснымі. Так. Добра, давайте, можа... Кніжачкі на некраманту, што не вельмі мне патрэбна, насамрэч, я так даю рада. Так, хрэнзім. Так. На бартер ёсць. Хаця яны літаральна нічым амаль не адрозніваюцца ад таго, што ў мяне ёсць. Мінімальна проста. Якіх гігантаў мы забілі? Не ведаю. Няхай ён прыдумвае сабе, што жадае. Мяне гэта не цікавіць. Такі сабе ў цябе асартамент. Трейдер Віктор Вос. Чаму мне Віктор Вос так знаёма? Віктор Вос. Дос 2. Чаму ён мне так знаёмы? Імя просто капец, як просто прям у галаве адбіваецца.
Нейкіх восаў мы дакладна ведаем. Просто да лютасці знаёма. Дзіўна, ладно. Нешта Вікі мне не падказвае нічога такога. False modesty, eh? I like it. Pilgrims, revelers. Добра. Опаньки, пацучок, стой, стой. Я з тобой паразмаўляю. Ты жадаеш мяса і хлеба? Ідзі ў каналізацыю. Гэтыя прыгожыя дворфы там едуць самае лепшае. Вось такі невялічкі спойлер, але мы ўжо ў каналізацыі былі, і мы ўжо размаўлялі з гэтымі дворфамі. Энчык няма, мы не даведаемся. Так. Уся самая важная інфармацыя згублена просто так. Так. У нас один квест такі падвіс, я, можа быць, зараз паспрабую яшчэ раз з ім нешта парабіць. Гэта у доме Кемаў. Дом Кемаў гэта па сутнасці маёнтак лідера паладзінаў. Яго зараз абвароўвае адна жанчына. Вось, і вось гэтыя гандляры звонку насамрэч гандлююць якраз такі рэчамі, якія хутчэй за ўсё з маёнткай забраныя. Вось, давайте паспрабуем з ёй зноў паразмаўляць. Проста яна можа даць нам хутчэй за ўсё квест на рэчы, якую мы ўжо скралі. Ось, можа быць. Я паспрабую зараз з ёй дамовіцца яшчэ раз. Так. Oh, he's all blood. He knows very well I'm the best. I'm merely a and absolutely nothing else. Ага, окей, яна тут нічога больш не робіць. Нічога такога яна тут не робіць. Ну, можа з-за таго, што я ўжо праваліў праверкі раней. Ну і хрэн з ім тады. Не і не. Просто мне літаральна яны ўсе тут звонку чакаюць, калі яна вернецца. І ўсё, і больш ніяк не магу развіць гэты квест. Вы хто такія? Чалавек і эльф спрабуюць прыцішыць свае галасы, але гэта немагчыма прапусціць напружанне паміж імі. Яны спрачаюцца. Што табе яшчэ патрэбна, каб цябе пераканаць? Больш пачвар бездані, чума, землятрус, Арксу канец. Нашая будучыня дзесьці ў іншым месцы. Пара, да супакойся. Дзе гэта яшчэ? Дзе лепей, чым Аркс? Гэта самы вялікі горад у сусвеце. Самы знакаміты горад у сусвеце. Мы пакінем яго толькі калі я памру. Вось дакладна, вось калі ты памрэш, і калі я памру. Гэтае месца памрэ. Мы не можам быць тут. Мы не можам быць разам хоць дзе-небудзь яшчэ. Яны замаўкаюць. Ніхто з іх не жадае здавацца. Блин, я нават не ведаю. Мой план выратаваць Аркс, але сітуацыя можа быць выйсці зусім з-пад кантролю. Халера яго ведае. Сказаць, што ім лепей пакінуць гэты горад, пакуль яны яшчэ могуць. А ну, не устрывай гэта. Не самы лепшы момант. Калі ласка, пакінь нас. Я паспрабаваў. Чалай, тут літаральна я учора зламаў тут машыну суднага дня, якая павінна была проста знішчыць увесь горад. І гэта толькі учора, а потым яшчэ тут праблема чакаецца. Так, гэта тэрыторыя амбасады гэтых самых яшроў. Незнаёмец, калі ласка, сидзі. Тут не засталося нічога, акрамя чорнага попелу і бездані. Консульства разбурана. Полымя палаюць у кожным вуглу. Паладзіны вялікія і верныя ваяры, але некаторыя трагедыі нават яны не могуць павярнуць назад. Так. Казаць, што мы даволі добра даем рады з пачварамі бездані, магчыма, мы можам дапамагчы. Так. Я бачыла, як вы далі рады ў брамы. Вашыя навыкі сапраўды вельмі карысныя для Аркса, але мне падаецца, што жахі, якія чакаюць у вас унутры кансулата, занадта неперадольныя. Вочы сакратаркі глядзяць на вас, і яна дрыжыць у страхе. Вы павінны быць вар'ятам, каб працягнуць далей. І калі у вас атрымаецца збегчы, вы ўсё яшчэ будзеце, вы звар'яцееце. Я больш нічога не магу вам сказаць.
Окей. Так, перекрими. І зараз вона така, такі там жахи мене чекають, а у мене зараз будуть почвари нейкого там 19-го узровню, які для мене увогуле не проблема. Давайте ось рибу скрадем, покуль ми відправляємося. Опаньки, бачите? А ви думали, залазиш у бочку з гнилою рибою, знаходиш зброю. Чудовно, Лойс, забирай. Рибу можеш покинути собі. Так, добре. Помідорки почекають. У Baldur's Gate почекають. Так. Ну що ви тут? Відпочиваєте? Так, некропол у меня гэтым не тушится, але у мяне ёсць лепей штуки. Ураган. Оп. Цудоўна, бачите? Все прибираем. Так. Три новых записа. И тут есть два ворога. Проклятый прислужник. 19 уровень, я сказал. Я ж сказал. И они меня пужают неким жахом, а у меня тут 19 уровень. Опаньки. Я у бойки. Убойцы. Ну-ка. А Лойс, можешь, коли ласка, долучиться до бойки так само? Чудовно, червоний принц. Усе убойці. Так. У нас зараз ходить Іфан. Раз. Ваншот. Я казав, што гэта будзе... Чакайце-ка. Што гэта з ім? А? Што гэта? Давайте скокнем сюда. И нормально покинем покуль. Я нешта... Ён не помер. Ён у чарзе чакання. Інфернальне эго. Немагчыма ему нашкодзіць. А? Цікаво. Прыйдзем сюды і торнадо прыбяром гэтае полымя. Дададзім звычайнага полымя на гэты дываннік. Чудоўна. Што это такое? Інфернальнае эго. Немагчыма нашкодзіць. Ну, рэальна. Што это такое? Як гэта працуе? Ну, таго я не заўважу, так? Давайте вось так станем. Бам! Ворваліся. Куды ты бежиш? Так, ён адрадзіўся. І нават ходзіць на сваім хаду. Кошмар яшчураў. Да іх нейкі асобны падыход, мне падаецца, патрэбны, не? Вітаю, Алексеевич, вітаночки. І вось ён зноў. Давайте побачым Spirit Vision. Я спадзяваўся, што Spirit Vision нечым дапаможа. Але не, нічым не дапамагае, просто нічога няма. Можа, мне патрэбна з іх крыніцу выцягнуць? Тады яна так не зробіць. Што яшчэ? Я магу на іх накласці лячэнне. Вітусы, мы ўбачым тут шчаслівы канец ці ўсё дрэнь. Пакуль не ведаю.
У нас, ну, прям канцоўку мы не ў ёй зараз. Мы зараз у амбасадзе яшураў. І, ну, амбасада яшураў, як вы бачыце, поўнасцю разбурана. Зараз я змагаюся з андедамі яшчурамі, якія тут былі, і толькі праблема ў тым, што яны не паміраюць да канца. Яны адраджаюцца кожны раз. І гэта я трошкі не разумею. Што я павінен рабіць тады? Так, полымем іх бессэнсоўна біць. Зямлю яшчэ плюс-мінус. Ну, я вось што ударыў, што палячыў. Адна лухта. Што цікава? А, не, атрута іх лечыць. Лухту я зрабіў. Так. На яшчэ адзін удар мяне не хопіць. Так, Лоіс. Што можна зрабіць-то? Я магу з'есці гэтую самую крыніцу з іх? Это не тое. Не з таго я з'еў крыніцу. А з гэтага нельга. Як вы працуеце? Я магу кінуць рэгенерацыю на... Давайте паспрабуем зараз ланцужком. То есть так вось цікава. Не атрымалася. А я так хацеў. Вось, он зноў адраджаецца і нават ходзіць на сваім ходзе. Неяк занадта. Так. Ладно. Гэта мінус. Гэта мінус. Вось яны ходзяць. Інфернальнае эго. Мне патрэбна адсюль бегчы. Яны неперадольныя. І яно кажа пра інфернальнае эго. Можа быць гэта з амбасадай звязана? Ну, не з амбасадай, можа з доктарам неяк звязана? Так, квесты. Так, мы забілі інфернальнага яшчура ў кансулаце, але полымя працягвае яго вяртаць да жыцця. Я не ведаю. Можа благословленне на іх... Можа іх благословіць патрэбна? Давайте дадзім ім адрадзіцца і рэальна благословленнем іх паспрабуем. Таму што іншага... У мяне ніякай інфармацыі няма. Цікава. Ладно. Чакаем ход. Дадзім ім пахадзіць. Вось гэта трохі не шчыра, ён ходзіць рэальна ў кожны раз. Пачакайце-ка, а ён дабег да полымя і потым адрадзіўся. Ім патрэбна полымя. Некраполымя. Я, падаецца, зразумеў. Ім рэальна ім патрэбна некраполымя, каб адраджацца. Інакш яны не змогуць... Калі яны заход, можа быць, не знайдуць сабе адраджэння, то яны памруць. Давайте я зараз паспрабую... У меня есть благословление на... Тем самым. Вось, благословление. Вынесем вы сюды. Так, ён аслаб. І ён гарыць звычайным полымем зараз. Дзе серлора? А, ён там дзесьці каля ўваходу, вось там вось. Усё ў парадку. Так. Яны аслабленыя ад гэтага самага. Давайте лячэнне яшчэ на яго і даб'ем яго. Оп. Усё, я знаю... Не, пачакайце-ка. Ён яшчэ не помер. Так. Як мне... Давайте я зраблю вось так. Мне цікава, магу ли я заблакаваць дарогу яму поўнасцю, каб ён не мог прайсці. Каб ён не дабраўся да некраполымя. Вось так я зраблю. Добра, яны не вельмі складаныя ворагі ў сэнсе... Ну, механікі яны лёгка забіваюцца. Так, вось я так і зрабіў. Давайте, магу я удар па зямлі зрабіць? Каб прыбраць полымя. Толькі гэта звычайнае полымя, правильно? Вось так. А, ураган мне адсутнічае. Блин, я магу...
Я могу затушить ось так полумя? Некрополумя так не тушится. И дождем оно не тушится так само. Так. Ну, туман як мінімум піднявся. Блин. Блин, и благословения у меня нема, так? Это один персонаж редкий. А, не, есть благословение. Куди б я його так тиркнуть? Його нема місця. Ось сюди давайте. Ось так. І благословением я ось гэта проклятое полумя здыму. Ёсть. І. Мне патрэбна нейкім чынам пазбавіцца ад гэтай... ад гэтага полумя зараз. У мяне, на жаль, скарыстаў усё, што патрэбна. Можна было скарыстаць на гэта. Прыйдзецца прапусціць ход, падаецца. Інакш іншага варыянта не бачу. Ну што ты зробіш? Вось яны разваліваюцца. А ты адкуль узяўся? Так, адзін знік. Толькі я не зразумеў, які. Мне патрэбна іх благословляць кожны раз. Я зразумеў. Так, ну добра, на іх літаральна працуе благословленне. Усё. Перамога. Благословляць, тушыць і гэта сама, не даваць ім дабірацца да полумя, калі яны вяртаюцца. Шмат дзеянняў для пачвара 19-го ўзроўня. Дух яшчура. Адзіная наполненая лютасцю думка праходзіць скрозь дух памёрлага яшчура. Гэтыя магістры ёбалы. Карацей, ненавідзець магістраў. А за што? Так, праслядзіць за яго ненавісцю да самага яго кораня. Так, вітаю, Тэнчык, вітаю. Мы толькі прызямліліся па бойцы, паназіраю умовы, у якіх яны вяртаюцца. Ужо зроблена. Шчаслівы канец сацыяльнай канструкцыі зручны міг. Вітаю, магішчык, вітаночкі. Карацей, пакуль у нас толькі консульства яшчураў, мы сёння на ім будзем сканцэнтруемся. Калі атрымаецца, то мы зможам прайсці яшчэ і... Ну, пойдзем як мінімум да дэманаў. І па сутнасці тады, калі мы так зробім, і нічога новага не дадасца, і гэта закрые сюжэтныя лініі, якія я чакаю, то гэта будзе застанецца толькі галоўны квест, наколькі я бачу. Так. Вы шпіён у консульстве, калі крыніца... Крыніца ў паладзінах даставляе вам проста бомбу. Навіны, што магістры гэта зборышча чорнага кола. Потым, калі пачвары бездані прыйшлі, вы ўпэўнены, што гэта частка задумкі магістраў. Так, пашукаць у ім навіны наконт чырвонай прынцэсы і яе лёс падчас бойкі. Вы бачыце групу шляхты, якая бяжыць ад пачвар бездані. Сярод іх яшчур, лускі якой чырвоная. Яны не збягаюць ад консульства, але бягуць наадварот унутр. Окей. Садха не збегла. Яна павінна быць усё яшчэ ўнутры. Добра. Не слабая дедукцыя, чырвоны прынц, не слабая дедукцыя. Так. Хто наведаў? Амбасадар Селена. Так, абмеркаваць правы на тое, каб заняцца раскопкамі на паўночных тэрыторыях містера і містера Сорл. Запрашае натыхмяст транспарту назад у імперыю. Невядомы пасланнік даслаў пагрозу стафу, Садха, прычына не запісаная, чырвоная прынцэса і... Чакайце-ка. Садха, прычына не раскрыта, чырвоная прынцэса і эскорт, прычына не запісана. Што? Садха і чырвоная прынцэса гэта две розныя яшчуркі? Містер Рехт запытаў зараз жа адправіць яго назад у імперыю. Разам з сям'ёю. Ну, разам з сям'ёю, так. Містер Браум. Так, тут каб апеллировать на сваю адмоўленую візу. Окей. Гэта можа пайсці на продаж. Там літаральна асобнымі радкамі запісана чырвоная прынцэса і Садха.
Садка гэта стая, з якой ляжаў наш чырвоны прынцык. Там нешта ёсць. Так, чырвоны прынц. Мне твоя сіла патрэбна. Падымі і выкіне яе нахрен. Вось туды, куды-небудзь. Разбірайся з гэтым. О, бачыце? Мяшочкі з апельсінкамі. Гэта тое, што было патрэбна. Тыя сакрэты, якіх мы заслугоўваем. Туды пераставлю. Што яны там рабілі? Я ведаю, што яны там рабілі. Мне не патрэбна... Мне не патрэбна 5-я ступень у біялогіі. На кандыдата навуку, вось гэта, каб разумець, што яны там рабілі разам. Асобна, пакуль мы не глядзелі. Так. Ревенант пракляты. Добра. Падаецца, астатняе я ўсё пераглядзеў. Ідзем у іншую частку. Калі яны адправіліся глыбей, то мы пойдзем глыбей. Ніякіх духаў не бачна. Ага, зачинено. А мог бы кто-нибудь дать мне ключи от консульства, коли ласка? Ну ладно, я сам открою. Так. О, до речі, мне спотребится з того, що буду благословлять, мне криниць доволі шмат спотребится. Плюс я уже трохи накосячив. Так. Зараз знайсці я вось гэта яшчэ цёмнае... О, пачакайце-ка, гэта цела я не глядзеў. О, 100 золотых. Так. Ёсць. Добра, ідзем глыбей. Лоіс, мне патрэбна расчыстка тэрыторыі. Дапамажы. Угу. Обаньки, бойка. Добра. Вось там ревенант один. Давайте одразу до яго скокнем. Ёсць. Потым кидаем на яго благословлення. Потым страляем. Бам. Гэта ёсць. Але яны стаяць усе каля полымя, і ў мяне не той каб шмат здольнасцяў, якія пазбаўляюць ад полымя. Давайте паспрабую вось так зрабіць. А это толькі дадало больш полымя. Не тое, што я разлічваў. Давайте яшчура сюды. Ой, яшчура павучка. Так, а ты у нас? Ага, перасунуўся ў полымя, добра. Хопіць тут полымя запускать. Давайте благословление тыркнем. Это звычайнае полымя стане. Так, гэта звычайнае полымя. Далей. Удар по зямлі. Ага. І мы можам... Блин, на жаль, я нічога такога яму не прапаную, так? Ладно, давайте просто в упор подойдем. Яны самі некрополами проблема трошки. Яны самі некрополами трохи ствараюць. Давайте-ка ім двум. Можна маланачкай, можна палячыць. Некрополами можна чым-небудзь зняць? Нельга. Можно, конечно, кинуть на яго лячэнне. Так. Так, персонажи, якія замарожаны і у якіх менш 10%, імгненна паміраюць. Ну, гэта можна просто бессэнсоўна рабіць, так? Нам. А дзе была яшчэ замарозка, якая... Няўжо яна не ўлезла сюды? Вось яна, крыягенны стазіс. Давайте яе вось сюды вынесем.
У мяне адной здольнасці не было ўвесь гэты час не вынесена. А, тут яшчэ ёсць такія, мне не ўлезлі. Нормально так я гуляў увесь гэты час. Не ўсімі сваімі здольнасцямі карыстаўся. Так, вось гэта, крыягенны стазіс. Вораг хоць і нічога не можа рабіць. Так, і лечацца з часам. Цікава, можна я гэтым іх забіць? Мне просто цікава. Неправільная цен, нельга на яго прымяніць. Так, пермафрост. Нельга. Добра. Тады мы зробім вось так. Ты лячэнне. Рэгенеруй. І я цябе благословлю. Пам? Усё, разбірайся з гэтым сам. Вось гэтага чэла я магу... Іх слабасць да полымя... Ой, да маланкі. Так што, вось табе шок. Ну так, ім патрэбна некраполымя. Яны з'ядаюць частку некраполымя, каб аднавіцца зноў. Мне нельга распаўсюджваць яго, каб яго больш станавілася. Што б я не рабіў, яго не павінна быць больш. Інакш яны аднавяцца. Калі яны заход не змогуць аднавіцца, то тады як бы і выжываюць. Ну, сутнасці яны просто не з'яўляюцца. Оп. Гэты мінус. Вось гэтага чэла. Пам, таксама мінус. І... Тут некраполымя не засталося нідзе, я не бачу больш. Толькі звычайная. Давайте наткненне кінем. Хаця бы на сябе просто. А не, нават на двух трапіла. Цудоўна. Так. І я што яшчэ магу? Што яшчэ магу? Давайте, просто конец хода. Ждаю кое-чаго праверыць. Ну, хопіць лечыцца там. О, блин, я зноў... Халера. Яны страляюць стрэламі і па сутнасці вось ён зноў загарэўся, так? Дзе ў мяне ёсць яшчэ тут благословленне? Ёсць. А, блин, яно там было. Так, благословення няма. Як бы мне пазбавіцца ад некраполымя зараз? Ледзяныя гранаты тут не дапамогуць, мне падаецца. А ніяк. Блин. Лухта, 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 лухта. Давай ты помры. Ну и крыніцу з іх не забрать, так? Эх. Конец хода. Лоис. Ты можешь благословление? Ты уже скористался благословлением. Вось же лухта. И оно не сдымается просто так. Вось же хрень-то. Так, гэты не знойдзе зараз шлях і знікне, правильно? У мяне атрымалася яго заблакаваць. Это цікавыя бойкі. Так. Добра. У мяне няма, на жаль, чагосьці на паглынанне тэрыторыі. Ну так, вось яны. Я просто стварыў... Яшчэ больш тэрыторыі стала ў выніку пакрыта полымем. Мне торнадо патрэбна. Альбо патрэбна здымаць усе гэтыя лакацыі у той момант, калі ўжо як бы відавочна, што я іх забіў, і потым, ну, яны не могуць яшчэ больш стварыць тэрыторыі гэтыя. Дарэчы, адзін з іх знік. Так што нармальна. Так, раз. Два. На жаль, ты нічога не можаш тут зрабіць. Адзінае, што можа быць, гэта благословленне. Так, гэта ёсць. І мне зараз нейкім чынам патрэбна зрабіць так, каб ён нічога не зрабіў сам. Не атрымаецца, правильно? Ён паходзіць. Ён рэальна, ён яшчэ больш створыць гэтага полымя клятага. Так.
Ну ладно, тогда давайте хотя бы физичную броню накину. Нормально, так, 5000 брони. Конец хода. Что він кидає? Так. Добре, зараз не з'явилося некрополем'я. Дивно. Дивно, що не з'явилося. Так. Просто калі няма некрополем'я, то і нічого яны зрабіць не могуць. Галоўнае зараз, каб не дакрануўся да гэтага полымя сам. Ёсць, мне падаецца, гэта перамога. Альбо яны нейкім чынам... Божухна. Вакол яшчэ атрута з'явілася. Ты, чел, я могу тебя неяк забить? Давайте хотя бы почистим локацию. Есть. Благословления не будет. Конец хода, что ли? Паучок, стой там. Ты, у тебя няма ж звычайнага полымя. Вось, ён не дайшоў. Ён не можа дайсці, яму паучок перашкаджае. Ідэальна. Так, па сутнасці, у ідэале самы просты спосаб гэта калі ёсць нейкае паглынанне лакацыі. Ну, тыпу, можна некраполамі неяк хутка патушыць, будзе цудоўна. Самы просты спосаб іх перамагаць. І потым дадзім рады. Ось, выглядае добра, выглядае добра. Оп, апошні мінус. А чаму я выйшаў з бойкі? Чаму ён лічыць, што я скончыў бойку? Я не скончыў бойку. Вось зараз я скончу. А што? Чаму ён зараз адрадзіўся там? Гэта што за лухта была? Ах ты ж божанькі. Так, Іфан. Схавацца. А, ну, Іфан, хутчэй за ўсё за гэтага і было. Давайте просто я скокну, я не ведаю. Потому что не бачно, просто цель не бачно. Щитом не кинем. Ладно. О божухна. Так, ты, чел, калі ласка, иди сюды. Ты можешь вернуться назад? Ось ты, падай сюды. Это спросить нам жыццё усім просто. І натхнение. Не трэба за ім паўсюд бегаць хоць. Ну давай, что ты зробіш? Тактычны адыход. Але некраполамі не з'явілася. І гэта не блага. Усё, гэта для яго смерці. Правильно? Тыпу конец хода. Ён спрабуе дзе-небудзь палячыцца. У яго не атрымліваецца, я перамог. Як мы? Як мы лёгка? Вы толькі паглядзіце. Ну, давай. Ты, у тебя нічога не атрымалася. Я ведаю. Прыгажосць. Кошмар яшчураў на некае абнаўленне. Добра, мы забілі яшчураў у палаючым консульстве. Вось такі вось квест. Але шлях далей яшчэ ідзе, гэта не канец. Ты смайна. Што па ваверках? Ты маеш рацыю? Дзе серлора? Вось он. Усё нормально, серлора на месцы, можам не хвалявацца. Далей шлях ідзе ў консульства. У нас засталося вось гэтая частка. І там яшчэ нейкі там... Блин, зараз нейкая лукта будзе. Я ўпэўнены, зараз тут свой канец сусвета планавалі. Мы ж перамаглі. Ну, вось яно неяк складана. Но залічваю, што мы перамагаем, а потым такое... А ты ведаеш, што мы бярэм і адраджаемся просто. Так, добра, тут і што глядзець. Скрут так далоіс. Маленькая кніга па вялікіх выбухах. Шэпты Садхі. Гэтая кніга апісвае гісторыі, якія былі нашэпты наконт прынцэсы яшчарах, якое само існаванне сказана, што павінна заставацца сакрэтам у доме закону. Яны прыслужнік калісьці сказаў аб ёй Садхі. І тое, што яе скура прыгожага чырвонага колеру. З яго галавою на дзідзе, ну, на піке, прыслужнік хутка працвярозіў. То бок, Садха не чырвоная прынцэса.
Вось так. Пу-пу-пу. Это дакладна так. І Садха, хутчэй за ўсё, можа яна пакрасіла пафарбавала свае лускі ў чырвоны колер, каб падмануць чырвонага прынца. Сапраўдная чырвоная прынцэса дзесьці ў іншым месцы. Як вам? Падаецца так. Ну, тыпу, калі я ўсё правільна пакуль разумею, што адбываецца, гэта вось яно. Як бы так, для тых, хто не ведае. Сутнасць зараз і гісторыі паміж чырвоным прынцам яшчарам, які у нас адзін з нашых персанажаў, і яго, як бы, бэкграунд, і ён быў прынцам, якога няшчыра абвінавацілі, не было ў гэтым несправядліва, карацей, было. Абвінавацілі ў тым, што ён з'якшаецца з дэманамі. Насамрэч, гэта была падстава. То бок, план быў у тым, што сукуб яго заб'е. Яна не забіла яго, гэта не атрымалася. І гэта была ўнутраная інтрыга ў іх каралеўская. Яго за стасункі з дэманамі выгналі з каралеўства, і ён больш не стане нашчадкам трону у выніку. Але план пайшоў не так. Яго проста ён адправіўся ў ізгнанне замест смерці. Далей ёсць легенда аб тым, што чырвоны прынц можа адрадзіць калісьці яшчуры. Усе яшчуры былі цмокамі. І чырвоны прынц можа адрадзіць гэтых цмокаў. Праблема якая? Ён хоць і мае легендарную вось гэтую, скажем так, скуру чырвоную, якая незвычайная для яшчураў, вельмі рэдкая. Вось. Ён павінен для таго, каб выканаць гэтае прароцтва, ён і прынцэса павінны разам нарадзіць дзяцей. Вось. Ёсць чырвоная прынцэса, і яна прыходзіла да яго ў яго марах. Ён заўсёды, па тыпу сабе адчуваў, што яна існуе. Вось, у яго была небачная сувязь з ёй. Справа ў тым, што ў пэўны момант мы ў гісторыі сустракаем чырвоную прынцэсу, і мы лічым, што мы сустрэлі чырвоную прынцэсу. Вось толькі атрымліваецца так, што ніякай чырвонай прынцэсы, як бы, мы не сустракалі яшчэ. Ліст. Містер Баум. На жаль, консульство Аркса не можа прапанаваць вам гандлёвую візу для праходу ў старажытную імперыю ў гэты момант. Мы не здольны упэўніцца ў бяспечным праходзе і з імперыі ў бягучым клімаце. Калі вы пажадаеце падрыхтаваць ваше гандлярскае месца прямо за брамай імперыі, мы будзем не супраць. Калі у вас будуць дадатковыя нейкія пытанні, калі ласка, задавайце. Калі у вас будуць нейкія дадатковыя пытанні, калі ласка, задумайцеся, калі ласка, звычайна кажа, тыпу, не задумваюць, не сумнявайцеся, тыпу, задавайце. Тут напісана, сумнявайцеся, калі збіраецеся іх задаваць. Мы вельмі занятыя. Вось такая штука. Містеру Бауму не далі праходу ў старажытную імперію. Старажытная імперія якраз такі, каралеўства, імперія яшчураў. Так. Твоя прынцэса ў іншым замку, літаральна яно. І потым яны пачалі паліць за вуглом школы. Не так, мне падаецца, гэта было. Ось, дэмона падкінулі, праўда? Я бачыў паведамленне, проста скацеў скончыць са сваёй гісторыі, як я распавядаў у гэтым парадку. Так. А вось тое, што яго развялі на секс, так, ён разлічваў... Ён у яе шчыра адразу закахаўся, але зноў жа ён напрыдумваў сабе рознага. Што вось яны там адраджаюць гэтых самых цмокаў, вось усе гэтае. Гэтага ўсяго не адбылося. Так, нам патрэбна больш крыніца. Мы крыніцу зараз проста прям з'ядаем у вялікай колькасці на гэтых яшчураў. Так, у нас ёсць тут хоць нейкія духі? Ёсць адзін. Дух яшчура. Дух глядзіць на вас. У яе вачах бачна халодная... халодная пагардлівасць. Напружаная і сфокусаваная, гэты дух не згубіўся, зусім не згубіўся. Шукаць у яе ўспамінах гісторыю яе смерці.
Яна нахиляє свою голову. И она сопротивляется вашему ворванню. Як тільки у вас атрымліваецца атрымаць хоць якой-небудзь успамін, яна адразу вас адштурхоўвае. Так, пачвары атакуюць. Хутка бяжыць да марнікаў. Марнікі гэта, ну, дом мар ёсць у гэтых самых, у яшчараў. І гэта якраз такі марнікі, гэта, па сутнасці, не тых, хто марнуюць, а тых, хто якраз такі бачаць сны. Вось. Смерць, калі збягаюць вось гэтыя Dreamers, я не ведаю. Шукаць, куды яны збеглі. Дух сопротивляецца. Яна накідывае вам успамінаў усяго таго, чаго толькі магчыма, але не аб дрімерах. І не пра тое, куды яны збеглі. Так, у вас трапляе вялікая колькасць успамінаў аб консульстве. Адчуванне ежы на афіцыйных сустрэчах. Смех дзяцей, які гуляюць у садах. Цёплае сонца на вашай скуры, калі вы ідзеце каля вады. І сум, калі вы разумееце, што жыццё памёрла. Так. Перакананне ўспамінамі. Напоўніць яе адчуваннем неабходнасці. Даць ёй адчуць, што яна перашкаджае таму, што з'яўляецца добрым. Перакананне атрымалася. З'яўляецца прадбачанне. Дрімеры прабягаюць скрозь сад і ў басейн. Фігура ідзе з імі. Элегантная жанчына з самай чырванейшай з магчымых скур. Окей. Так, успаміны о чырвонай прынцэсе. Добра, ну мы знайшлі карацей. У нас ёсць. Так, давайте-ка зберем яшчэ крыніцы, якой толькі тут ёсць, не паедаючы духаў. Я ж кажу, хочаш зрабіць добра, рабі сам. Хочаш адрадзіць смока, у прынцу прыйдзецца адкладваць яйкі самому. Складаны лёс бацькі, так? Усё сам, усё сам. Сваімі рукамі, можна сказаць, усё зробіць. Так, вось яны, Ревенанта. Пам. І ты, калі ласка, яшчэ. Так, вось, дзесьці тут было... Вось, можна яшчэ аднаго выбраць. І фон, оп, усё. Так. Вось эту бочку я бы хацеў адправіць на Леді Помсту. Просто таму, што яна настолькі... Так... Не пераймайся, зараз я гэта выкіну. Чырвоны прынц. Бочка. Правіць на Леді Помсту. Это не ўсё? Давайте ўсё. Так, чырвоны прынц сартаваць па вазе. І паглядзім у чырвонага прынца. Вось она. Адпраўляецца на Леді Помсту. Як ты рапухі ў парку юрскага перыяду. Рапухі ў ярка... Тыя, якія там з такімі... Блін, я не ўпэўнены, што ты зараз. Гэта тыя, якія там, ну, динозаврыкі гэтыя былі, мелкія, якія бегалі, плеваліся. Пра іх? Я толькі іх і памятаю. Так, ёсць праход на ўсход. І мне што мне падказвае... Што гэтыя дзверы будуць зачыненыя, так? Зачынена. Узламаць. Ага. Узровень злому занадта нізкі. Ну, мы можам заўсёды абысці, і я бы хацеў абысці ў любом выпадку, так што я не пераймаюся. Так, давайте-ка пачысцім адразу тарнада ў гэты шлях. Так. Ёсць у нас яшчэ духі? Не, духоў няма. Тут бойка будзе, правильно? Так, там ёсць дух. Мы пачакаем тарнада зараз.
каб яна заявілася. Потому что я упэўнен, тут будзе бойка. Просто, ну, не можа яна не быць. Так, малюнак Зорлстисы, гэта богиня яшчараў. Ну што, так торнадо пройдзе? Цудоўна ідзе. Файна. Мы зараз не будем просто сыходзіць з гэтага месца, пачысцім максімальна. Калі што фільм я глядзела гадоў 100 таму. Зразумеў. Ну, прыкладна столькі гэтаму фільму і ёсць. Не, неправда. Зусім новенькі, толькі недавно выйшаў. Давайте вось гэта чысцім. Просто я упэўнены, літаральны крок наперад і будзе бойка. Так. Чакаем кулдауну торнадо, захаваемся і будзем наперад. Потому что калі гэта літаральна яно і было, то мне будзе прасцей у разы. І дзе там мой узровень ужо? 99% узроўня. Мне 4000 не хапае, гэта літаральна па некалькі ворагаў павінна быць. Так, захаваліся. Няма бойкі? Нешта ў лесе здохло. Ідэальнае месца для бойкі. Просто ідэальнае. Не павінна быць так. Добра, захаваліся, пойдзем зараз. Ножкамі датупаем. Дзе моя бойка? Пачвара бездані не. Дзе падвох? Ды ладно. Сур'ёзна? Няма. Настолькі месца падобнае на самае для бойкі. Я прям не магу зразумець, калі што я не так зразумеў. Ключ у сад. Добра. Малахіт. Рубін. Яшчэ талерачка. Zorlstissa, the lizard god. The artist has certainly captured her arrogance. Так. Добра. Пірамідка, да. З гэтым духом паразмаўляем. Дух крычыць у агоніі, злоўлены ў момант сваёй смерці. Пачвары бездані атакуюць, дрімеры збягаюць, і яна гарыць зажыва. Дакрануцца да яе. Сказаць, што яе жыццё, ну, яе існаванне тут скончана. І ваш дотык выцягвае яе з бясконцага болю. Пачвары бездані зніклі. Дрімеры збеглі скрозь басейн. І нягледзячы на тое, што яна ўсё яшчэ дрыжыць, новы позірк з'яўляецца у яе вачах. Надзея. Яна яна абдымае вас у незадавальненні, а удзячнасці, плачучы расслаблена плача. Пакуль цякуць яе слёзы, дух распадаецца ў вашых руках, і яна пакідае вас, адправіўшыся ў залю рэха. Добра, окей. І яшчэ персонак застаўся пасля яе. Я бы яго просто піхнуў на продаж. Так. У нас яшчэ каму-небудзь крыніца патрэбна? Не, не патрэбна. Дзіўна. Вельмі дзіўна. Я не гатовы быў, што зараз не будзе бойкі. Там настолькі прям, я не ведаю. Так. Добра. Это павінна быць адкрыць. Цудоўна. У сады ідзем. Мне б зрабіць перапынак. Сур'ёзна, мне не хапіла 1000 досведа на ўзровень. Так, яны прабеглі скрозь басейн. Я так разумею, што яны якраз такі зрабілі ўсё магчымае, каб будзе пазлік зараз. Але давайте перад пазлікам я якраз такі зараз пайду хуценька паснедаю.
Вось, зроблю перапынак. І пасля гэтага працягнем. Мне падаецца, пазлік зараз спатрэбіцца неяк павырашаць, пазбіраць інфармацыю. Мёртвы асасін, дарэчы. І там хтосьці штосьці заўважыў. Опанькі, спуск уніз. І сляды крыві. Цела за Андэй. Ага, добра. Шлях вось там. І хутчэй за ўсё шлях яшчэ вось тут будзе. Нейкі, правильно? На па выглядзе вось тут хованка ёсць. Бачыце нешта падазронае там? Мы яшчэ не бачым. Добра. Давайте гэта ўсё даследаваць. Даследаванне зараз раптоўна пачынаецца ў нас. Разбяромся. Готово. Добренько. Пакіну вас з музычкай і прыгожым... Калі б можна было краявід, конечно, пабачыць. Ну нічога, тут прыгожыя раслінкі. Зараз вернуся, чат. Зараз вернуся.
Я вернуўся. Так. Глядзіце, для тых, хто прапусціў, можа, не ведае, можа, просто нагадваю, чым мы займаемся. Мы зараз знаходзімся ў амбасадзе яшчураў, якая была атакавана пачварамі бездані. Дзесьці ў гэтай амбасадзе знаходзіцца чырвоная прынцэса. Як мы лічылі раней, што Садха, чырвоная прынцэса, гэта прынцэса, з якой чырвоны прынц можа вярнуць цмокаў у гэты сусвет. Я просто зараз іду па квесту па сутнасці чырвонага прынца і дапамагаю яму адрадзіць цмокаў. Ну, як ён вырашыць. Мне шчыра пофіг. Паглядзім, я б паглядзеў на гэта, як гэта будзе, калі гэта быў бы варыянтам. Хаця лічыцца, што вельмі небяспечна. Ну, тыпу, чырвоныя цмокі не павінны вярнуцца ў гэты свет, інакш гэта каб здаўся яму. Вось, але мы паглядзім. Вось, толькі вось нюанс. Тое, што мы лічылі, з'яўляецца Садха, чырвоная прынцэса, гэта две розныя персоны. Садха не з'яўляецца чырвонай прынцэсай, але, можа быць, яны ўдваіх адправіліся кудысьці далей у схованку. Ну, то бок, яны падчас атакі, у іх ёсць нейкае месца, дзе схавацца. Вось зараз мы гэту хованку ў басейне і шукаем. Вось, толькі агледзім навокал і паспрабуем зразумець, дзе тут, што тут ёсць. Вітаю, Юджин. Прыйдзецца прынцу зноўку гравюры разглядаць. Ну, будзе навучацца яшчэ раз, як там гэта. Так, ліст у амбасаду. Заандэй, я адчуваю, што за намі сочыць злое вока. Кожную ноч мае мары ўсё тыя ж. Імперскі кансулат гарыць, і трупы яшчараў знаходзяцца сярод полымя. Калі падзе кансулат, ты павінен падрыхтавацца. Падрыхтую лодку на каменным пляжы пад заходнім уцёсам. Возьми кожны святы артефакт, які ты можаш узяць з сабой у ваду. Так, нават ерась паглынальніка, Деваурер. Мы не можам дазволіць броне з такой сілай трапіць у неправільныя рукі. Твой у веры, Дрімер Таяра. Окей. І ён не дабраўся да лодкі, яго забілі раней. Садха, чырвоная прынцэса. Але там літаральна казалі, о, сэрца Деваурера. Цудоўна. Адпраўляецца чырвонаму прынцу. Так. Цяжкія цяжкая касцяная пашча з'яўляецца з самага цэнтра гэтай breastplate, боже, я не ведаю, кірасы, вось. Глядзець у адкрытую пашчу вельмі не клапоціць. Попел і цёмная і цёплая чырвоны warm red mist, божухна. Цёплы чырвоны туман. Вось, у меня чамусьці гэта самае. Садха, чырвоная прынцэса. Але там сказана было, што там літаральна пералічылі, што Садха, прыйшла Садха, і ну, у дзённіку, там быў дзённік, карацей. І ў дзённіку было Садха, і ў дзённіку была асобна чырвоная прынцэса з асяроддзем. Пасля гэтага узгадывалася, што чэл перадаў інфармацыю Садхе пра персону, пра якую ніхто не павінен казаць. Я думаю, што пра персону, пра якую ніхто не павінен казаць, гэта якраз таки чырвоная прынцэса тады. Вось. Хаця не, само існаванне не павінна быць схавана. Ну, па ідэі, чырвоную прынцэсу проста хавалі. А прыслужнік распавёў гэта Садхе. Ну, гэта не мае ніякага сэнсу тады. 2 паведамлення на гэта ўказваюць. Так. Успыхвае ўспаміны і вы далёка ад дому. У горадзе няма ніякай архітектуры яшчараў і нават будынку перад вамі. Бачыць кавалак вашай спадчыны вельмі прызямляем. Полымя ахутвае вас з галавы да пят. І глыбокі голас гучыць у вашых вушах. Ён выпускае вам успамін з першым жа подыхам. Я цябе бачу. І ўнутры цябе сілу, якую я шукаў.
Скинуть. Блін, треба було взяти у руки Фейну. You fight against an honest gift. Чому ти змагаєшся з щирим Glorious подарунком? reward awaits if you follow my Тебе чекають plans. добрі нагороди, коли ти будеш переслідувати, ну, идти по моему, следовать моим словам. Find the place where Знайди the место, где dreamer Дример discovered her people. знайшла своїх I людей. will draw strength from there to speak again. Я отримаю силу оттуль, каб знову розмовляти. That longing re-emerges with twice the strength. You need that beam of hope, an anchor to home. As the feeling dissipates, a cold sensation slips. Добре. Ну ось і броня ще. Ну яна моцная у любым Не, пачакайце, яна слабее нават за маю, за бягучую. Канешне, яна можа ўсё прабрыдзецца до 20-го ўзроўню, але зараз яна не штосьці гэткае. Самае крутое ў ёй, што ёсць 3 руны можна ўставіць. Вось гэта прям моцна. Ну так, типу, само по сабе нічога такога не прадстаўляю. У мяне ўжо лепей. Ну, там уже мне пошастило. Там мне пошастило с кирасой. I'll need to get clever with this lock. Так, палочка. Угу, посох. Это интеллекту не дает, тому иди нахрен. Пальчатки на силу з лухта, все. Надаємо червоному принцу, але хутчэй за ўсё просто безкарысно будзе. Опаньки. Амулетик. Гидрософист, трикинез, бартер, интеллект. Лоис, что ты на конах этого думаешь? Тебе во 8 лепей. Окей. Ифану пойдем. Зуб скрадем еще. Так, дух Дрімера. Ritualistic garb keeps her vigil. Яшер у ритуалістичному строї сочить за вами уважливо. Яє вочі зіхотять, подимаються і зіхотять, каб і сутракаються з вашими. У бясконцых марах я бачила цябе шмат разоў. У гэты момант час стаіць на месца. Але мае сны размаўляюць таксама аб жахах. Ікл цмока, полымя. Яны знішаюць усіх яшчараў, якія шукаюць дзесьці, дзе схавацца. Пытаць, ці гэта ў голас, які ты чуў у гэтых бачаннях. Сапраўды. Цмок будзе дадаваць табе фальшывыя ўспаміны, абяцанні будзе даваць табе. Але я не магу дапамагчы табе, пакуль ты атрымліваеш назад маю сілу. Аддадзі мяне ў месца, якое паглынае мае ўспаміны. Потым праўда стане зразумелай. Месца, якое паглынае мае мары. Добра. Цікава. Як скажаш? Ну, улічваючы, што дэваўрер гэта атрымліваецца цмок, то мне не вельмі падабаецца гэты цмок. Я, типу, пачынаю з'яўляцца сумневы, што гэта добрая ідэя адраджаць цмокаў. Хаця гэта не звязана, як бы, квест напрямую. Пачакайце-ка, як партал адкрыўся. Ну, добра. Нічога дзіўнага. Просто партал адчыніўся і нічога не зрабіў. Так. Меч. Без месца для рун. Сам па сабе неблагі. Праблема ў тым, што ў яго няма месца для руны, і гэта значыць, што ён будзе слабей. Я дам яго чырвонаму прынцу, але я карыстацца не буду. Давайте лепш адрадзім бульбазаўраў. Бульбазаўры крутыя. Так, а што тут? Тут есть нейкая хованка яшчэ. Опанькі. Хто знайшоў руну?
І я бачу на землі там... Блін, Іфан перегружений. А чому раніше просто? Ну, давайте тады... Так, усё. Іфан по базе адсартаваць, і зараз частка адпраўляецца просто чырвоным прынцу панасіць часоў. Вось гэта чырвоны прынц забірай. Пакуль часоў хопіць. Оп. Старажытная дзіда. Lucky find. Вы паглядзіце. Конечно, вельмі прыгожа, але ёй мы карыстацца просто не будем. Адпраўляецца чырвоному прынцу. Так. А дзе моя пірамідка? Няма пірамідкі, так? Я кудысьці запіхнуў. Як звычайна. Я люблю запіхваць пірамідкі абы куды. Так, дзе яна? Дзе яна? Пирамидка. Так. Это не тут. Вось она. Давайте я куда-нибудь... А, не, вось она, я, блин, я не заўважыў. Давайте пирамидку куда-нибудь перенесем, каб яна хоть 10 отбивалася нормально. О, боже, гэта крыятэрапія ўвогуле адзін каштуе там. Оп. Ось так зробимо. Так. Ну і тым больш. У нас уже больш няма гэтых здольнасцяў, можна спакойненько было бы перанесці. Блин. А, божухна. Якая гульня, ты меня час-часу гэтым раздражняеш, тым, што мне здольнасць правалілася паміж... просто паміж здольнасцямі. І вось якая гэтая была. Зараз сядзі, адзначай сабе... Вось гэта, хутчэй за ўсё. Таму што штосьці, дзесьці прадзяўбалася зараз. По одной все каштуе, по одной, так. Ось так здольнасці потым узнікаюць, і потым ты не можаш прыгадаць, якую здольнасць ты прапусціў. Так. Ага, Іфан не ведае гэтай здольнасці, і гэтую таксама не ведае. Добра, у нас трохі пачысцілася тут. Можна было бы стрэл, дарэчы, вынесці на поле боя. Ну, на панельку. На поле боя. Так. Астатняе выглядае, што на месцы, так? Можем... не, я не ведаю, мне памяти не хапае. Можно было бы яшчэ памяти ему разогнать. Пару накинуть. Вось гэты фарсайт можно было бы ўзяць, які падвышае дыстанцыю, на якой ён бачыць. Даволі файная здольнасць. Может час часу не хапаць. Так, вернісь-ка, калі ласка, да астатніх. Мы яшчэ аглядзім. Просто портал неяк нечакана адкрыўся. Я нават нічога ж такога не зрабіў. Мне просто адкрылі портал. Цікаво, конечно. Чому рано я просто квест вирішив ніякі? Пустите мене. О, дух ящера. А тут что значно? Что? Место отпочинку. Ладно. Дух не размаўляе, замест гэтага расцягвае назад сваю руку. Небачная зброя схавана ў яго прывітным кулаке і падрыхтаваная для удару. Заставацца на месцы, дух не можа нашкодзіць нам. Так, яшчур хоць і не з'яўляецца, ну, хоць і не з плоці, але вы ўпэўнены, што вы адчуваеце, як край яго ляза трапляе вам у грудзі. У пэўны момант вы ўжо вы ўжо не з'яўляецеся сабою, а ім, ціха крадучыся ў цемры. Паніка, панічныя крыкі чутна ў паветры, але вы не можете сабе переключацца, вашыя вочы застаюцца сканцэнтраваны на вашай цэлі. Жанчыне яшчуры, яе лускі ззяюць чырвоным, апранутая ў прыгожую строй. Вы застаецеся ў 20 ціхіх кроках за ёю, калі яна збягае ў сад амбасады, дзе з'яўляецца партал,
у басейне ўнізе. Нарэшце у цябе адкрываецца магчымасць. Яна ўжо мертва. Flit into a cluster of tall shrubs and ready your dagger. Вы хаваецеся у цэлым гушчары кустоў і рыхтуеце свой кінжал. Але яна ўжо прайшла праз партал, пакідаючы вас аднаго у гэтым аазісе. Вы выходзіце, каб дакрануцца да парталу. Што вас чакае па-за ім? Alas, you will never На жаль, вы ніколі не nor will you даведаецеся. know whose sword it was that plunged Вы нават into не your back in даведаецеся, that чый moment. меч трапіў вам у спіну ў гэты момант. But the pain of the failed assassination Больш за ўсё disturbs you as you баліць slip не лязо ў вашых грудзях, а боль ад таго, што у вас не атрымалася забойства, якое не дае вам спакойна трапіць у The цемру. pain is gone. І You боль are знік. you again. Вы зноў The spirit вы. drops his arm to his side, dejected. Ён адкідвае руку, ён проста кладзе руку сабе на бок, ужо здаўшыся. Пакінуць дух. Окей, гэта быў забойца якраз такі чырвонай прынцэсы. Калі верыць Тэнчык, то Садха гэта чырвоная прынцэса. You see billows of golden sand Yeah. stretching beyond the walls and worlds that roll across the portal's surface. It isn't clear if the portal allows return. Вы бачыце кавалкі з залатога пяску, якія расцягваюцца за межы віхроў, якія праходзяць скрозь увесь паверхню партала. Не вельмі зразумела, ці дазволіць партал вярнуцца назад, але у вас ёсць сумневы наконт гэтага. The Red Prince cocks his head, then peers into the Чырвоны portal more прынц closely. нахіляе сваю You галаву. follow suit. Потым And notice прыглядаецца red beyond глыбей у the sandy партал. swirls that you missed before. Вы следуеце і заўважаеце, што чырвонасць за межамі гэтых пясчаных завіхроў, якую вы не заўважылі дагэтуль. Спытаць, што ён бачыць за межамі парталу. See, Я бачу лёс. Мы павінны ўвайсці. there's no time Няма to часу waste. губляць. Што ён ведае наконт гэтага Heard аб'екту? of such Я portals. чуў пра такіх парталах. They're rare creations Яны of the House of рэдкія Dreams, стварэнні leading to дома planes where Мар. dreams manifest as Адпраўляе reality. вас у планы існавання, дзе мары становяцца рэальнасцю. Добра. Давайте захаваемся. Потому что, мне падаецца, мы не можем гэты квест прям цалкам прыйдзецца прайсці. Кінуць на партал. Час паглядзець, што на іншым баку. After you. Пасля вас. Оу. Так, Horror sleep. There must be dreamers close by. хоррор сліп. Опанькі. Добренько. Выглядае як арэна, але ёсць шкло як у гэтага самага. Нават некалькі шкло, як у Саломена. Вось толькі з-за таго, што гэта ўспаміны, гэта не так важна. Гэта не ўспаміны, гэта мары. Таму мы можам быць у бяспецы. Выглядае прям поўнасцю як арэна. Дарэчы, мы толькі што атрымалі ўзровень, таму мы зараз палепшымся, нават крок рабіць не будзем ніякі. Так. Што я магу? Ці варта мне памяць разганяць, каб штосьці заткнуць яшчэ якую-нибудь здольнасць? У меня проста здольнасцяў, мне падаецца, хапае на Ифане, на Фейне, выбачаюся, як плытаць, просто капец, я пачынаю. Так, можна віц яшчэ разагнаць яму. Але яму віц нічога не дае, по-моему. Давайте інтэлект. Поўнасцю інтэлект. Далей. Ямант, перакінез. Так, базовая 8, абодва аднолькавыя. Можна некраманты яшчэ дадаць, каб больш лячыцца. Давайте у некраманту реально просто будем лячыцца больш. Мне падаецца самае аптымальнае. Астатнія мяне, у прынцыпе, падабаюцца, як яно ёсць. Ёсць чырвоны прынц, у цябе без думак проста ўсе ў сілу. У Warfare мы можам яшчэ укідваць, можам працягваць, так, у Warfare. У аднаручныя, чаму мы можам... мы можам яшчэ і ў аднаручныя далей закідваць. Колькі ў яго трапнасць? 135, слухайце, там мала хто ухіліцца ўвогуле. 5% яшчэ наверх. А ў яго больш нічога і няма такога, правильно? Па сутнасці нічога і няма. Можна лідарства падвысіць. Усім ухіленне і рэзісты падвысіць.
Мне падабаецца лідарства, давайте лідарства яму дадзём. Пашкоджанне ў яго не настолькі ўжо крытычнае, і пакуль ён бегае, гэта не настолькі дапамагае. Вось Лоіс, я думаю, наконт таго... ну не, пачакайце, у яе якраз такі ўсё ўзята, што толькі магчыма, і нават немагчыма. Там ёсць штукі, якія не вельмі патрэбныя, насамрэч, якімі я просто не карыстаюся. Тады у Лоіс мы замест гэтага інтэлект разгонім. У яе ёсць верагоднасць крыта. Вось, усе магічныя здольнасці маюць такую ж верагоднасць, як наш крыт, то бок 12%. Мы можам ёй віц разагнаць. Хаця з іншага боку базавы просто інтэлект. Так, плюс 5% пашкоджання, гэта ўсё ж такі, як бы вам не жартик. Я сумнеюся. Просто 2% крыта, гэта не аб чым. З іншага боку ініцыятыва дадатковая. Не, давайте чисты інтэлект. Ось так, і ўсё. І нормально. Аэратургія максимум, гідрасафіст максимум. А што ёй тады можна яшчэ даць? Я што-небудзь хаця б штосьці я паляпшаў ёй яшчэ за межамі. Так. І реально у яе максимум гідрасафізма і аэратургія. І нічога больш у яе ніколі не было. Я задумываюся. Можа быць, я некрамант... Ну, самае, типу... Калі я не жадаю зараз разбірацца ў новай школе магіі, то можна спакойна некраманту просто кідаць, таму што яна лечыць за пашкоджанне, якія яна наносіць. Это самае такое просто. Нават просто параметр даданы, не абавязкова ёй ведаць заклёны некраманты, ён сам па сабе будзе карысным. Так, дальнабойныя атакі ёсць. Warfare. Так, Ифан. Трэба падумаць. Мы можам паляўнічаму яму даць яшчэ. Давайте паляўнічаму яму яшчэ Хансмана разгонім. Таму што бонус гэты ўсё ж такі ад вышыні ён адчувальны. Таму што ён прымяняецца ў самым канцы. Вельмі імбовая штука. Калі мы можам скарыстацца ім. Так, ёсць. Добро. А вось Александра. Вітаю. Добрый вечар, мой прынц. Я спадзяюся, вы добра спіце. Так. Патрабаваць, каб ён адказаў, дзе знаходзіцца... Я захаваўся? Я захаваўся. Патрабаваць, каб ён сказаў, дзе знаходзіцца дрімер, які стварае гэты кашмар. Ці ён утрымлівае прынцэсу. Яна не твоя праўда. Твоя глыбокая праўда, твоя самая глыбокая непаспежная праўда, што яна хлусня. Яна жудасная хлусня. І ён проста праяўленне нашых жахаў унутраных супраціўляцца. Ты тут, каб знайсці праўду. І табе яна не спадабаецца. Прыйдзе твой сапраўдны жах. Што цябе недастаткова. Не, цябе дакладна недастаткова. Цябе недастаткова. Цябе ніколі не было дастаткова. Цябе ніколі не будзе дастаткова. Сутыкніся з праўдай. Сутыкніся са сваёй хлуснёй. Цябе ніколі не будзе дастаткова. Шкло у люстэрках змяняецца і разрываецца. Змяняецца рэальнасць. Прывідныя вобразы пачынаюць набываць форму, і яны выглядаюць знаёма. Так. Так, Мелоді увогуле ёсць. Цікавая тут бойка будзе. Ні халеры, вы тут валіце. Добра, што я захаваўся. Так, Віндіго. Што у вас яшчэ? Ну вас трое атрымліваецца. Так. Я магу скарыстацца... Блин. Той момант, калі я бы хацеў... Давайте рызыкнем. Я крыху вось сюды падыйду. І вось... Блин, ладно, гэтага не хопіць. Я вось так падыйду тады. І скокну сюды. Пахадзіў туды-сюды. Абраў сабе найлепшую ту кропку. Мы можам сканцэнтравацца на Віндіго. Мы можам сканцэнтравацца на біскупе Александры. Мне падаецца, вампірская аура гэта ён атрымлівае, так?
Альбо Мелоді гэта дае. Так. Вось, Мелоді дае ауру. А ты што ў нас? А ты не маеш нічога такога, правильно? Давайте яе тады. Виндиго бам. Блин, не хопіць дзеяння. Давайте натхнение тады на ўсіх. Давай. Як же цудоўна, што Іфан зараз мае. Пачакайце-ка, я Іфану нешта не прапгрэйдзіў? Я Іфану навыкі не даў. Давайте яму нечакана віц разгонім. Давайте яму віц далей. Больш верагоднасць крыта, больш гэтага самага ініцыятывы яшчэ будзе крыху. Так. Фейн. Фейн памірае. Ігор не падабаецца. Давайте фізічную броню накінем. Падбяжым вось сюды. Будем ставіць у атруце. І варта сканцэнтравацца. Пачакайце, куды і тая, блин, вось яна адступіла. Халера. Давайте тады хваля атруты, правильно? Я магу яшчэ падысці? Я магу яшчэ падысці. Хваля атруты. Ой, патрындзі яшчэ. Так, вось он наступіў. Дзе я іх узяў? Я іх узяў у Мары адправіўся. Пачакайце, чырвоны прынц я згубіў кантроль над ім. Чырвоны прынц, ты чаго? Ён у ярасці? Ён у ярасці, так? Альбо што? Я не ведаю, я просто згубіў полностью контроль над чырвоным прынцам. Па сутнасці, я адправіўся ў партал, а парталы гэта адправіліся мы ў Мары. Яны хаваюць чырвоную прынцэсу ад нас. Вось. Вось адсюль узяўся біскуп Александр, а Мелоді і гэта самае, і Виндиго. Дзе файныя бойкі за сёння. Ну, у нас да кульмінацыі ўвогуле ўсё ідзе, так што, ў прынцыпе, нічога дзіўнага. Так, я не дацягваюся. І чаму? І чаму ты можаш цэліцца толькі ў яго? Фейн... пачакайце-ка, Іфан паказваецца як вораг. Што за лухта адбываецца? Так. Я ні халера не разумею. Ну ладно. Так, давайте-ка тады. Біскупу Александру давайте, можно кидаем. Криогенный стазис. О! Давайте криогенный стазис. Только оно ж не забье мне Фейна. Давайте криогенный стазис. Пермафрост. Ну все. Яму нельга нашкодзіць. Спадзяюся, гэта дапаможа. Так, біскуп, скажи-ка мне, у чым твоя слабасць? Няма у тебя слабасцяў. Якая прыгажусь, да? Па-па-па-пам. Ну, давайте маленько просто лясну на яго. Не, вось ёсць... так, Madness, у іх ёсць статус. Вось я па сутнасці я губляю кантроль над імі. Добра. Виндиго, хопіць перасоўвацца. Здзяўбала. Як же цудоўна, што на Іфане зараз гэтае самае. Блин, зараз я на Іфана не буду кантраляваць. Не страляй па сваім, калі ласка. Толькі не па сваім. Выкрыкаў ваўчка. Цудоўна. Ваўчок так же сама ляснуўся, як і ён. А чаму яна каля люстэрка? Так, мне падаецца... Мне падаецца неяк звязана. Нельга ўзаемадзейнічаць з люстэркам завучка. Шкада. Это што у нас? Крывачок можна накласці. Давайте-ка. Оп. Ваўчок будь. Мелоді толькі што выйшла з люстэрка. Мне цікава, як гэта звязана. Так. А можно я похожу сегодня, не? Вы задёбали.
Так. И он помирает. Давай сам на себе лечение. Так, придем. Сконцентруйся на мелодии. Ось это будет идеальным. Раз. І нехай мелоді опрокинеться. Оп. Почекайте-ка. Яна знову нікуди, кудись не туди поділася, так? Добре, вовчку нема чого робити, тому вовчок біжить просто сюди. Мені подається... Зачекайте-ка. Люстерка. Яно благословленне. Так, що нахрен відбувається? Мені, може, треба розбити ці люстерки? Виглядає, що так. Я кину... Я могу его оценить? Что оно? Сопротивление полум'ю 100%. Ух та. Ось так тоді. Отримається? Ага. Ага. Добре, домово. Я не можу дотягнутися туди. Павучок. Заявись тут, будеш атакувати. А треба розбивати люстерки. Ось он план. Ось ще люстерка знищена. Поглинання трупа немагчима, ідемо сюди просто. Ну, в сенсі, ти можеш розбити одно, але ти не можеш розбити їх усе. У сенсі. Я просто возьму да разобью. Так, ось вони вертаються праз люстерки. Треба безсенсовно забивати їх. Окей. Ну, магчыма, придется перепачать бойку за гэтай лухты. Там что не чакаў. Так. Лоис, выжыве. Цудоўна. І ланцужком яшчэ палячы Іфана і сябе. Оп. Цудоўна. Так, Вендіго. Ты каля мяне. Чырвоны прынц. Я магу з яго зняць неяк ачараванне? Так, стан, бла-бла-бла. Нема, не бачу. Благословление тады, ясно, чому просто. І гэта выратуе яго, правильно? Благословление. Чырвоны прынц. Не, ён просто благословленный і покрыты магіяй. Цудоўна. Burning poison, stun, frozen, suffocating and petrified. Peace of mind павінен ачысціць яму розум. Вось жа лухта. Ну ладно. Так, дзе люстеркі яшчэ засталіся? Вось тут одно. Бам. Гуня хутчэй за ўсё не залічыць, але я паспрабую. Не залічыла. Ну ладно. Я спрабаваў. Come, my prince. Ace, you are not enough. You were never enough. Чакайце-ка, заявіўся яшчэ адзін. Заявіўся чырвоны прынц. А чаму рэальна? Ну, гэта ўжо для стравання чырвонага прынца. Ау! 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 Так, павучок на сваім ходзе там дабярэцца. Так. Мне патрэбна... Гэта мой чырвоны прынц, а гэта не мой чырвоны прынц. Аура атрутая. Ох, блин. Кріятэрапія не дапаможа маёй сітуацыі. Давайте скрыжуем двух чырвоных прынцаў, каб атрымаць смокаў. О, 2 таты будзе. Сучаснае супольства, у прынцыпе, нічога дзіўнага, правильно? Так, а дзе Вендіга? Это Лоис. А дзе Вендіга? Я ж бачыў яе. Так, Фейн. Біскуп Александр. Блин, просто трошки бессенсоўна атакаваць чырвонага прынца зараз. Вось. Яго лепей... Ну, просто яго 4200 броні. Гэта жесть просто. Давайте біскупа Александра. Бам. Прыляцела яму. Не замарозілі яго. І зараз я да яго не дацягваюся.
Пам-пам-пам. Занадто далека цель. А атаку я не проведу. Ну тады червоный принц застаецца, просто без варыянтаў тут. Ён ухіліўся яшчэ. Цудоўненька яка. Так, ваўчок. Займі Мелоді. Няхай Мелоді будзе занятая крыху з табою. Толькі вось, мне падаецца, люстэрка аднавілася новая. Ну, типу, яно з'явілася нанова. І вось гэта мне не падабаецца. Куды ты там? Куды ты лячыць яго? Давайте узмацненне броню. Оп. Калі я на пашкоджанне буду наносіць, я буду сам сабе пашкоджанне наносіць. Ты. Вось так будзе няблага. І ачысціць розум чырвонаму прынцу. Оп. Чырвоны прынц вярнуўся на мой бок. Віндіго вярнулася таксама. А ну верни крыніцу. О, жесть. Гэта было зараз моцна, прям моцна. До рэчы, трэба было бы... ну так, мне тут зараз моцныя атакі не вельмі дапамогуць. Мне патрэбна шмат чаго адразу. Так, як бы выцягнуць гэта ўсё? Так, давайте-ка Мелоді спачатку. Пум. Яны абодва знікаюць. Хуткага перасоўвання няма. Давайте-ка, у мяне ёсць затое пункты дзеяння, іх шмат. Скарыстацца скруткамі. Ідзём шукаем скруткі. Дзе там скрутачак нас? Нашы, які мяне цікавяць. Ён павінен быць у Ифана. Адраджэнне. Вставаць? Так. Вярніся, калі ласка. І кінем броню на яго яшчэ. Ён перажыў гэта. Так, і мне патрэбна у ідэале... Блин, спыніць бы гэтага... Так, гэта чырвоны... Мне падаецца, Лоіс памрэ раней, чым я змогу штосьці зрабіць. Давайте кінем лячэнне на Лоіс. Вось так. Ёсць. Лоіс рэгенеруе. Мне хопіць яшчэ на один скрутак? Давайте, яшчэ один скрутак і яго на... Ифана. Ёсць. Ёсць у нас два персонажы. Цудоўна. Лоіс. Што б такога зрабіць? Так, Лоіс, ты не дацягваешься, на жаль, нікуды абсалютна. Калі там паучок наступным ходзіць, так? Тады мне трэба сканцэнтравацца на чырвоным прынца і проста не даць яму дабегчы да мяне. Шакавана, палячыліся. І яшчэ раз шок. Ёсць. Павучок... Блин, што? Павучок, ты... Божухна. Ён вар'яцее. Так. Атаковать раз. Что? Ой, як же складана с тобой, а? Так. Ты не сможешь атаковать, так? Ёсць, разбіў гэта. Засталося одно люстэрка. Ну, я бы мог за гэты ход, может быть, два люстэрка нават разбіць, калі мне вось гэта лухта зараз адбылася. Так, ачараванне зноў. Толькі на гэты раз на Фейна. Так, на Фейна. Так. Ифан, ты перажывеш гэта ці не? Падаецца, не. Перажыў. Ну як перажыў? Ён зарэзісціў. Спрацаваў перк. Так, што бы мне такога зрабіць? Ифан ледзь перажыў. Пейн. А у мяне няма скрутачка, калі ласка, на чысціню розуму. Это быў бы самы цудоўны скрутачак зараз. Самы карысны. Не, сярод усіх скрутачкаў, якія ў мяне ёсць, гэтага скрутачка ў мяне няма. Ну і зараз прадметы Фейна залочаны яшчэ. Так. Ладно. Тады чырвонага прынца трэба дабіць. Я не дацягнусь туды.
Так. Было бы файна, каб той чырвоны прынц не пахадзіў. Давайте вось так. Glory is mine. Зрабілі. І я зараз кіну гранату. Ёсць якая-небудзь полымная граната? Пластырная. Резл-дезл. Асляпляю. О, дзякуй за біцік, Вячеславович, дзякуй вялікі. Так, вось так кінем. Блин, гэтага недастаткова. Давайте полымем яшчэ дыхнем. І вось он зарэзісціў смерць. Добра. Чакана, ў прынцыпе. Усё ж таки гэты чырвоны прынц паходзіць. Блин, я на яго яшчэ браню наклаў. Ось жа мудак, а? Ну. Гэта... Ага. Святое полымя. Наклал на себе розныя статусы і вампірызм яшчэ скраў. Ось жа мудак, а? Шчыт у Лойс просто прям вынес я імгненна. Так, робім так. Робім вось так. І вось так. Мінус яшчэ одно люстэрка. Памерла 2 персонажа. Цудоўна, хаця бы Фейн адрадзіўся. Так, Фейн ходзіць. Трэба адраджаць. Я беру, карыстаюся скрутачкам, каб падняць Лойс. Лойс з'яўляецца вось тут. І мне не хапае ні на што іншае, так? Было б файна знішчыць вось гэтую штуку. У мяне ёсць што кінуць туды, не? Няма магчымасці. Давайте вось так. Лоис, у цябе з'явілася магчымасць палячыцца. Раз. Рэгенерацыя. 2. Давай ланцужком палечымся вось так. Далей. Табе не хопіць, так? У цябе маланка каштуе 2. Блин, гэта мало. Гэта шмат, гэта не тое. Магічную броню можна накінуць. Давайте магічную броню. Фейн, трымайся. Ведаеце што? Дождж. Яны неяк полымем актыўна карыстаюцца. Мы скарыстаемся гэтым, каб просто нам трошки менш заходзіла. А ну, хопіць красці мою крыніцу. Ты задзяўбаў. Ха, ухіленне. Так, чырвоны прынц. Ты можаш даць рады з самім сабою. Ён зараз будзе адбіваць любыя удары, і ў яго падвышанае пашкоджанне зараз. Так. Паглынуць магічную броню, давайте так. Play skin. Усё, у яго слабасці да большасці статусаў усіх. Правильно? Правильно. Зменшанае супраціўленне. Криплін Блоу, на жаль, не прайдзе, таму што яго фізічнай брані просто лютая колькасць. Затое Александру можна у лыч даць так, што ён потым не зразумее, што адбываецца. Падабаецца. Моя мэта зараз перабароць усе люстэркі, засталося 2 усяго, по-мойму. Зараз трэба пераправерыць. Калі я пазбаўлюся ад 2 люстэрак. Так, ёсць. Не дастае, так? Не дастае. Блин. Вось так, тебе пробяжым. Усё яшчэ не дастае. Давайте вось так. Ты наша адзіна надзея, блин, Іфан. Раз. І падаецца, гэта было апошняя люстэрка. Ім немагчыма зараз адрадзіцца. І гэта мне толькі на руку. Мінус біскуп. Ідэальна. Опанькі. Дзверы з'явіліся. Цікава. Зараз, па сутнасці, пазбаўляцца далей ад іх, і мы дадзім рады.
Так, Виндиго. Давайте, может быть, на Лоис просто кинуть физичную броню. Так, гэта ёй трошки дапаможа. Я паспрабую перашкодзіць таму чырвонаму прынцу яшчэ. Цудоўна. І магу я з-пад зямлі яшчэ чарвей вось гэтых. Калі ласачка. Цудоўна. Ён памрэ? Не хапіла. Эх, крыху. Ну, сысці ён не можа, па ідэе. Блін, ён палячыўся. Як ты палячыўся? When you wake, you will be dead. Яны ўсе на чырвоным прынцы сканцэнтраваліся, ды чаму бы не, у прынцыпе, нармальна даюць раду. Так. Ёсць. Мне патрэбна 2 хады ажно, каб сюды проста прыйсці. Давайте прыйдзем. Это адзін варыянт, які я бачу ўвогуле. Ёсць. Статус дефлекта ўсё яшчэ вісіць. Вы же лухта. Тады я пракінем Виндиго. И будем чекать. Так, чаму вы так собраліся усе... Реально, чырвоны прынц адзіная цель. Усе просто яны абсолютно забілі на астатніх персонажаў і зараз атакуюць чырвонага прынца. Ну ладно, один раз атаковали Фейна. Только хотел поскардиться. Так. Что я могу зрабіць з гэтым? Фейн-то так-то ў атруце стаіць. Все добра. З ім усё добра. Мелоди. Блин, я тут не пробьюся сквозь твои обороны усе. Давайте хотя бы так будем. Так. О, гэта дасталося яшчэ Лоис. Пашкоджанняў. Добра. Але хоць якое лячэнне. Добра, я магу вось так зрабіць. Ласка, чырвоны прынц. Ёсць. Мінус чырвоны прынц. Засталася Виндиго. Я магу выбухнуць. О, гэта будзе шмат пашкоджанняў. Реактыўная броня. Бам. Мінус. Мелоди? А пракінься. Не пракінулася. Шкада. Рывок. Ёсць. Цудоўна. Лоис перажыла усе гэтыя атакі, можна сказаць, па самой сабе. Лоис, ведаеш што? Увайдзі у крыастазіс. Цудоўна. Мелоди ўсё роўно пропускае свае хады. Ёсць. Это была апошняя. Цудоўна. Мы далі рады. Так. Мы можем отсюда сысці, але спачатку абшукаем розныя штукі. Што знойдзем тут. Цікавая бойка мне падабаецца. Такая, на падумаць. У мяне адчуванне, што ў першай частцы такіх боек было больш. Дзе ты, ну, не просто затыркаў, скажем так, ворага сваімі пашкоджаннямі. Хаця, з іншага боку, не, выкарыстанне здольнасцямі тут якраз таки даволі шырокае. Так. Скелет яшчура. І гэта адзінае, што ёсць. Тут, па сутнасці, не тое, каб шмат чаго сабраць. Ну, шахі, так. І мне падабаецца, што мне не тое, каб мела сэнс атакаваць ворагаў. У ідэале пракантраляваць і потым атакаваць. Бо яно трохі сканцэнтраванае такое. Дарэчы, з гэтай гранатай можна было бы цудоўна скарыстацца у бойках з яшчуркамі, якія там адраджаліся дагэтуль. Вось. Давайте крыніцу одну скрадзем. Тут одно тело толькі засталося. Ифан. Возьми-ка, калі ласка. Баннеры дома войны, моего дома. Окей. Это комментарий чорного яшчура, чырвонага яшчура быў. Добра, ідзем. Наступная мара. Баявы лагер старажытнай імперіі. І вось яны розныя
Домар, по сутности. Мертвый ящер. Давайте-ка заберем в эту самую крыницу. Покуль можем. А то зараз розмови почнуться. Так. Яще заховаємося. То зараз у будь-який момент можна отримати у луч. Так. Воно. Заховалися. Пішли розмовляти. Bramos even haunts my nightmares, it seems. Виглядає так, що Брамос навіть у моїх марах мене переслідує. А крім того випадку, коли гэты кошмар яму і належить. The lizard slumbers deeply. Гэты яшчар глибоко спіць. Дакрануцца Feel яго. vast tracts of land unspool from within the lizard's mind. Гэта дрімер зямлі. All scored Вы with адчуваеце, massive як вялікія кавалкі зямлі разверзаюцца ад розуму яшчара. Пустыні, алеі, раўніны, усё з адбіткамі. Месца праходу вялікіх армій. Гэта полымя. is enveloped in a deep, unresponsive slumber. Так, дакрануцца да гэтага. Forth from the dreamer's mind. The Полымя fires of war, ўспыхвае the з розуму blazing heat of the sun, дрімера. the vast funeral Полымя pyres of the вайны, dead, from countless цеплыня сонца, вялікія кастры для пахавання у бясконцых бойках. Не галеры ляснутыя тут. those standing Я думаў, яны дрімеры, ну тыпу з дома Амар, а не з дома вайны. A great surge of water engulfs Так, you. гэта It вада. spreads and soaks the land. Яна Not распаўсюджваецца water, after і all. напітвае зямлю. Зусім не вада, The але blood of кроў. armies. The Кроў earth арміі. grows red and sodden. Зямля становіцца чырвонай і вільготнай. The lizard sways slightly А in гэта his навальніца. Locked, the thick air of battle wafts outwards from the depths of the lizard's mind. Напоўненае The паветра echoes of war бойкі cries, the stench of the dead, выходзіць the whistle of знутры steel розума that гэтага slices яшчара. down towards Рэха flesh. ваенных выклікаў. Смурод мёртвых. Пах сталі, калі яна разразае, гэта гук, разрываючы паветра сталі, калі яна накіраваная да плоці. Вось так вось. Блін, так доўга. An elegant and imposing Добра, lizard гэта апошні appears якраз within the такі haze before him. Брагмас. Ignoring you completely, Элегантны he bustles і past прыгожы into the red яшчар pits, genuflecting з'яўляецца before him on у one тумане перад табою. Ну, хейс, хутчэй, тыпу, размыта з'яўляецца перад табою. Поўнасцю ігнаруючы цябе, ён звяртаецца да чырвонага прынца. Так. Становячыся перад ім на адно калена, Red што? Prince, spouse of the sun. Так. Anan Het. I, your Чырвоны servant прынц, Bramos. муж сонца, Анан Эрехт. Я твой прыслужнік Брамас. But Я атрымаў для цябе партал у консульстве, каб ты мог прайсці, але Catching himself mid-speech, he suddenly перапыніўшыся turns to падчас glance, размовы, ён beady раптоўна eyes bright with паварочваецца да вас. Яго вочы напоўненыя варожасцю. Perhaps we could speak some Ці маглі бы мы паразмаўляць дзесьці больш прыватна, мой лорд? Hollywood animal. Калі прынц паспеў ажаніцца, не, гэта яму быў пры нараджэнні было дано, тыпу, што ён муж сонца, ну, тыпу, спаус, то бок, жаніх сонца. Вось, наречённы сонцу. Я сказаў, не, Hollywood Animal атрымаў 2500, дзякуй вялікі. Так. Лора ў сярэдзіне дыскатэкі. А дзе, дарэчы? А, вось дакладна ён. У мяне варыянт пакінуць іх сам на сам, чаго я не жадаю. Першае сказаць Брамасу, каб ён пакінуў нас. Мы будзем на баку прынца. Другі варыянт сказаць прынцу, што няма часу тут размаўляць. Трэцяе замоўкнуць і даць прынцу вырашыць усё самому. Я давяраю прынцу у гэтым сэнсе. Няхай ён паразмаўляе. my companion stands with me. Мой кампаньон застаецца са Whatever мною. you have to say to me, Што ты жадаеш сказаць мне, ён таксама можа пачуць. Bramos narrows his eyes at you before turning back to speak to the Red Prince. Брамас звужвае свае вочы на вас, потом паварочваецца, каб зноў размаўляць чырвоным прынцам. Ой, бачце,
Червоний принц сам вирішив, що типу павінен застатися у гэтай размове. Very well, my lord. Добра, мой лорд. There have been so many. Было так шмат перашкод. Дом ценяў, агенты бога караля і іншыя... Trifles beneath your royal ears to suffer. Так. But none of that bears thinking of now. For all that matters, your highness is this. Але зараз гэта ўсё не мае важна. Усё, што важна, ваша вялікасць, ваш васпане, карацей, гэта. Вы тут, і чырвоная прынцэса чакае вас. Princess, Прынцэса? Дзе яна? out with it, man. Кажы, мужик. In the center of the dream, your У цэнтры majesty. Марыі, In the вашасць. sunset eye of the dragon. У воке цмока. Agents of the God King. Агенты бога караля шукаюць There is яе. no hiding place safe enough for her in the Няма месца, дзе можна дастаткова бяспечна схаваць яе ў матэрыяльным сусвеце. Толькі ў Мары яна можа адпачыць. Lead me to her, Bramos. Show me the way. Правядзі мяне, Брамас, да яе. Пакажы мне шлях. Прамаўчаць, таму што мы ведаем, што гэты момант вельмі важны для чырвонага прынца. Ёсць варыянты... Варыянт сказаць, што каб ён пачакаў хвілінку, ці сапраўды зараз самы лепшы момант, трэці, гэта пакласці сваю руку на яго грудзі і сказаць, і спыніць яго. Давайте няхай. She's Пойдзем right за яго, here, за ім. my prince. Паназіраем. Cross the Сексы? threshold, Магчыма, сексы будуць. pass through the Яна iron прям door тут, behind мой me. прынц. Па-за гэтай мяжою. Прайдзі скрозь жалезныя дзверы за He мною. reaches out and hands the Red Prince something small and shiny. A key. Ён працягвае і дае ў рукі прынца штосьці маленькае і зяючае. Ключ. Majesty. She Вашасць, awaits you. яна чакае вас. Окей. Нешта мне падаецца. Прыгандзяцяны тут усе. Ну, я бачу чырвоныя баннеры, гэта дом вайны, па сутнасці. Яго Мары. Што цікава, можна прайсці скрозь гэтыя дзверы, а можна пайсці ў бок проста. Я ж зараз вельмі жадаю паспрабаваць забіць на ўсё і пайсці ў бок. Бачыце, тут вось на гэтую лакацыю можна пайсці прям. Давайте отправим туда Ифана. Ифан на разведку. Так, ну тут вот сюда можно было бы заскочить. А, ну так, там есть штосьці. Шкода крыху, что мы сгубили полет. Але жить можно. Просто мы так разведываем повольней. Яшчурковыя сексы. Ну, зараз пачынаецца. Мы ўжо амаль дабраліся. Так, перезаряджаецца здольнасць. Зараз праверым. О, тут яшчур яшчэ. Блин, ладно, давайте за яшчуром спачатку. Нічого такого. А чаму Ифан пашкоджаны? Мне падавалася, я адпачываў пасля бойкі. Ну да ладно. Давай. Оп. Ты разделался. Оп. Туды. Что у нас тут? Калі ён просто не заўважыць нічога тут. What's this? I Тут found нічога і няма, але тут штосьці ёсць. Рыдлёвачкай, давайте. Колупаемся. Ну, такое. У меня такое было нават. Уже вылучено. Ну, добра, знайшоў. Там была хованка, просто не такая важная, як я думал. Давайте сюда. Пошли назад. Ну что, пропусти меня. Наступная Мара. Так, лагерь старажытнай імперії. Home. Почувається як дом. А, так це виглядає у вас? Окей. Знову оазіс нейкі. Квест у пошуках сексів. Ящуркових сексів. An oasis of horror in a desert of, well, Оазіс жахаў у пустыні, ну, так само жахаў. А вось і Садха. Не, ўсё ж таки яна адна.
А чому там записи такі дзіўныя? Дакладна яна? Падаецца так. Я ўжо па момент вырашыў, што садхі ўсё ж такі іх дзве. Там портал у рэальнасць. Окей. Садха? Мой прынц. З кожным крокам да мяне маё сэрца білася з яшчэ большым шчасцем. Падыдзі, паглядзі на плод нашага аб'яднання. Цмок яшчэ не праклюнуўся, але яшчэ знаходзіцца яшчэ больш яек унутры майго тэнту. Цмокі з'явяцца. Што за гук быў? Быццам бы дзіўна, ладно, падалося. Так, з'явяцца цмокі, але яны такія крохкія, пакуль яны знаходзяцца ў сваіх шкарлупках. То яшчэ не нарадзілася. Калісьці народзіць імперыю. Мы павінны ахоўваць іх, маё каханне. Дом ценяў тут цябе не кране, Садха. Абараніць іх ад каго? Бога караля. Бога караля? Але чаму? Гэта можа быць не вельмі шчыра ад мяне, але я самыя свае слабыя гадзіны я звярнулася да яго за дапамогай. Ты павінен ведаць пра гэта, мой прынц. Я была ў адчае. Дом ценяў наблізіўся да мяне, збіраўся забіць мяне перад тым, як я магу стаць маці цмокаў. А потым з'явіўся голас. Абяцанне абароны і сілы ў каралеўстве, якое надлідзе. Я стала Сворн. Ну, карацей, яна стала прыслужніцай бога караля, і вось зараз можна будзе скарыстацца гэтай самай божых на касою, якая Сворнбрейкер, якая здымае гэтую залежнасць. Што па прынцэсах? Прынцэса вось яна перад намі, вось там яйкі, і ў тэнце яшчэ больш яек, але прынцэса з'яўляецца Сворн, то бок Сворн гэта клятвенная, па сутнасці. Яна прынесла клятву богу каралю. Вось, калі яе дом ценяў пагражаў забіць яе. Вось, і ў выніку мы можам разбіць гэтую клятву. Таму што клятва проста так не сысце. Это дакладна нашы яйкі? Ну, па выгляду падобна. Я, конечно, не праводзіў ДНК-тэст тут, але вельмі падобна, яны чырвоненькія. Так, я дала клятву богу каралю, але калі пабачыла яго паслядоўнікаў, самыя жудасныя пачвары, істоты, якія магу толькі сабе прадставіць, я зразумела, як атручаны былі яго падарункі. Я зрабіла адзінае, што я магла. Я звярнулася да нашых чэмпіёнаў у доме Мар і збегла сюды, у сусвет, дзе нашыя ворагі не могуць дабрацца. Але я не магу заставацца тут назаўсёды. Нашы дзеці павінны вярнуцца ў Ревелон і выканаць свой лёс. Аднак, пакуль моя клятва належыць богу каралю, і пакуль жыве бог-кароль, гэта немагчыма. Гэты цяжар падае на цябе, каханне маё. Толькі ты можаш нас выратаваць. Так, заставацца, маўчаць, карацей. Няхай чырвоны прынц сам выруліць гэтую сітуацыю. Чырвоны прынц ківае табе ў падзякі. У нас ёсць Сворнбрейкер. Мы можам пазбавіць яе ад кавенанта. Ён мае. Трымай. Гэта сам, спаліць Ревелон, можа быць. Пабачым. Сворнбрейкер. Так, мой прынц, і вы, мой ратаўнік, вы ніколі мяне не можаце спыняць здзіўляць. Яна бярэ касу і цёмная, як там, тэндрил, божухна. Тентакль, карацей, становіцца бачным, які падымае яе сэрца ў бясконцасць. В гэтым самым. Тэндрил. Вось, я зразумеў. Яно не тентакль, карацей. Тэндрил гэта такая, тыпу, як нітанька, у жывёлак таксама ёсць, як такая хрэнь, тыпу, цягнецца. Шчупальца невялічкае. Вось, і вось якраз-такі мы бачым гэтую сувязь яе з богом каралём. Яна адразае скрозь яе
вы чуеце гук, з якім яна выпарваецца, яна вызваляецца, яна больш не яе клятва разбіта. Аркан знят. Жудасны голас караля знік. She embraces the Red Prince. Яна абдымае яна падае ў аддынкі чырвонага прынца. Вось так трэба казаць. Ты вызваліў мяне. You'll never be truly free of the God King as long as he threatens Але all ты of ніколі не будзеш сапраўды вольны ад бога караля, пакуль ён пагражае ўсяму Равілону. I must face Засталось that толькі threat адзін варыянт and kill дзеянняў. him myself. Мы павінны сустрэць гэтага жудаснага караля, і я заб'ю яго самаруч. Секси? Рано, мне падаецца, не той момант. Хаця, можа быць, не ведаю. Зараз паглядзім, як гэта ў яшчуркаў. Мой прынц, нашыя дзеці дапамогуць табе. Вазьмі гэта і вазьмі адно з нашых яек з сабою і адправі яго ў полымя. І тады народзіцца нашае дзіця, гатовае змагацца з табою на тваім баку. Так. Добра. Адзіным подыхам ты пачнеш новую эпоху. Новая крэда, перад тым, якім мы будзем усе пакланімся. Эра полымя. Сада. Дзіця будзе цмокам, так, але падстаўляць яго пад такую небяспеку. Я не вельмі ўпэўнены, што гэта будзе правільным дзеяннем. Первое. Сказаць, каб ён гэта прыняў, у нас няма нейкага нейтральнага варыянта. Сказаць, каб ён прыняў цмокі, гэта яго лёс, і няхай ён будзе насіць гэта з гонарам. Другое, сказаць, што гэтыя яйкі павінны быць знішчаны, яны небяспека для гэтага сусвету. Я, конечно, я пагаджуся. Тыпу, давай, мужик, спалім усё нахрен. Але проста таму, што мне цікава, што будзе далей. Цмокі, гэта твой лёс. Добра. Мои дзеці пакінуць калыску, каб адправіцца ў бойку. Не думаю, што я бы зрабіў па-іншаму. Бог кароль павінен быць спалены. Пад нашым кіраўніцтвам нашыя нашчадкі будуць усе паглынаючым полымем. Якая прыгажосць, а? Я згодная. Мы доўга былі на сваім шляху. Я спадзяюся, я думаю, што мы давяраем адно аднаму. Бог кароль павінен быць спалены. Ды пачакай-ка, ты толькі што гэта сказала. Так, гэта яна літаральна паўтарыла адну і тую ж фразу. Так, дзеці будуць, нашчадкі будуць, дзеці нашыя будуць усе паглынаючым полымем. Зараз ідзі. І вазьмі з сабою гэты пярсцёнак. Гэта старажытны пярсцёнак сонцаў. Гэтым пярсцёнкам я раблю цябе адным з полымем. І ў адзін дзень дзякуючы гэтаму пярсцёнку мы ажэнімся. Яшчэ адна бойка, моя прынц. Пасля гэтага мы вернем нашу імперію свайго караля і каралеву. Нашы дзеці будуць праквітнець, і сусвет будзе іх. Нешта будзе далей. Нешта, падаецца, мне лухтую нарабіў. Наш шлюб аб'яднуе дамы вайны, закону і ў адзін дом цмокаў. House of Dragons, літаральна. Так это і будзе. Прароцтва будзе выканана. Яны абдымаюцца і цалуюцца. Ідзі, адправляйся ў партал, ён прывядзе цябе ў Равілон, дзе чакае цябе Бог кароль. Удачы, мой прынц, я цябе кахаю. І я кахаю цябе. Так. Вот і яшчэ падаруначкі ў нас ёсць. Так. На 19-й ўзровень. Сексы там дзесьці будуць, дзесьці за кадрам будуць сексы, гэта 100%. Гэта выглядае як шалом, вельмі благі шалом. Прям неблагім. Это даволі дзіўна на інтэлект з навыкам, які я ніколі не скарыстаюся. Warfare перакінаць. Карацей, вось гэта абутачак, альбо вось гэты шалом. Тут адно з двух. Liberators. Давайте возьмем гэтыя Liberators.
Так, гэта адпраўляецца Іфану, гэта адпраўляецца Іфану. Іфан, паглядзі-ка. Это табе падыходзіць ці не? Конституцыя віц Retribution лідерства не тое каб, а вось гэта падаецца лепей. Так, гэта лепей. Блин, у нас зараз перагрузы бясконцыя. Дарэчы, вось гэта можна адправіць Cello Chainmail. Гэта можна, падаецца, на Леді Помсту просто адправіць. Не магу на Леді Помсту зараз адпраўляць? Окей. Леді Помста не ў гэтым сусвеце зараз. Так. Што у нас там? Добра. Ну што, от смока выпускаем? Правильно? Подых. Так, шкарлупа разбіваецца. Невялічкі цмок становіцца бачны адтуль. Ён выглядае так, ён глядзіць на сусвет і рычыць. Ну, не рычыць, божухна. Як гэта... Рор. Я забыўся, як гэты голас. За кадрам не цікава. Ну, яны нешта сёння без сексаў, падаецца, будзе. Вось. Полымя вырываецца з яго пашчы. Нягледзячы на тое, што нарадзіўся літаральна момант назад, але вы ўжо можете адчуць жудасную моц гэтай істоты. Толькі паглядзі на яго. Ён жа цудоўны. Маленькі тытан, гатовы вырвацца з бясконцай сілай. Цмок чуе голас сваёй маці і зноў, ну не крычыць, блин, я вось рор, я вось усё слова мне не прыходзіць. Распроставае свае крылы і рэштка скарлупы разбіваецца. Гэта адбылося. У першы раз за тысячагоддзе вялікі чырвоны цмок нарадзіўся. Узяць яго сабою, пакінуць яго. Раве. Ну, тыпу, раве, можа быць. Мне падаецца, ёсць яшчэ больш удалае слово. Мне просто яно не дзесьці ўсё ў галаве блукае, а не ведаю. Давайте яго... Я не ждаю яго. Ён, конечно, 20-го ўзроўня і там карысны ўвесь такі. Але я ждаю яго просто тут пакінуць. Мы і так дадзім рады. Мне падаецца. Яся яго назваць, а ў яго няма яго вось Dragon Child. Здаецца, лухту я нарабіў, конечно, з гэтымі цмокамі, каб здах гэтаму сусвету, калі не ад бога караля, то зараз ад маіх вось зараз дзеянняў. Пакінем яго, няхай. Цмок кліча цябе. І быццам бы ён ведае, што будзе чакае яго наперадзе, ён жадае быць там, змагацца. Блин. Ну, калі ён жадае... Ну, ладно. Возьмем з сабою, добра. Ты накіроўваешся да цмока і береш яго сабе ў рукі. Так, ідзі са сваім татам, даражэнькі мой. Я буду ганарыць з табой. Ён тыркае цябе сваім носам, ну, сваім мызай. Шчасліва быць у руках свайго таты. Чырвонае полымя ахутвае вас дваіх, але яно не шкодзіць. Гэта магія, якая звязвае цябе з цмокам. Твая душа аб'ядналася з тваім нашчадкам, каханне маё. Паклічы яго, і ён прыяднаецца да цябе ў бойцы. Так, і цмок адпраўляецца нябёсы, гатовы прыяднацца па твайму зову. О, так ось. Ось так, ось. Бачылі? Тата цмокаў. А ў мяне няма месца, блин, для гэтага навыка. Так. Давайте вось гэтую метку я не вельмі карыстаю. Во, усё, мы тата цмокаў. Дзе там моя здольнасць? Ён з'явілася, вось яна. Усё, гэта просто, тыпу, гэта як скіл, і можна будзе прызываць яго па жаданню. Кішэны цмок. Ці скраў я яйка? Я яйка не скраў. Там, ну, у месцы хованкі гіцянак я яго не скраў, мне шчыра яго аддалі.
Але я яго не аддаў таксама той гандлярцы, якая хацела яго сабе атрымаць. Яно туды таксама не адправілася. У выніку яно просто засталося са мною, і ўсё. Яйка са мною падарожнічае. Типу, Лаізель, маці карацей. May So- my child reduce. Ось такая справа. Так, ну что, портал у реальность. Ну, The consulate garden is easily glimpsed from легко your side of the побачить fort. сад амбасады з гэтага боку порталу. Coming back. Інстынкты падказваюць табе, што як толькі ты выйдзеш яго, ты не вернешся. Прайсці скрозь портал. Red Prince, usurper, Прынц ценяў, чырвоны прынц, fiend. узурпатар, знішчальнік, пачвара. Have heard the dangers of the prophecy, and yet Sadha lives. Ты чуў о safe in dreams. небяспецы прароцтва і ўсё яшчэ Садха жыва у бяспецы ў марах. But if the mother endures, the Але калі маці перажыла гэта, тата павінен памерці. face my Сустрэнься з маімі фантомамі, фантомамі чырвоны прынц. shadow to shadow. Цень да ценю. Окей, як скажаш. Зараз мы цмока выключым. Так, добра. Ага, няблага. Ударыў. Малайчына. Малайчына. Бам. Раз. Перасунемся сюды. І я буду вось тут яго просто трымаць. Давайте натхненне кінем на ўсіх. I sense something nearby. Я адчуваю штосьці паблізу. Ну там цені павінны быць асасіны вось гэтыя. Опанькі, выходзіць адзін. Ха, не трапіў. Шкада як. Не пашчасціла. Ох, бедненькі. Давайте-ка, оп. Я кину на сябе костную броню. Яся яшчэ прыйдзецца пачакаць, на жаль. Пам. Sense something nearby. Давайте, нападайте. Ну-ка. Так, крытычны бэкстэп на Іфана. Як жа цудоўна, што Іфан зараз мае просто гіганцкую колькасць брані. Я за яго нават не пераймаюся. Шчыт, які выбівае просто ўсім. Таран, які ты больш не ўстанеш сёння. Якая цікавая атака, ён сам сабе нашкодзіў яшчэ больш. Так. О, блин, за чырвонага... Блин, я за чырвонага жа прынца мог выклікаць... Блин, я дурны. Я за чырвонага прынца мог зараз смока выклікаць. Не зрабіў гэтага. Ай-яй-яй-яй. Когда як? Магу тэлепартнуць гэтага і памяняць з сірам лорай. Вось так. Цудоўна я выратаваў зараз. Кайфы. Што там? А, яшчэ адзін з'явіўся. Колькі вас там? Можете адчапіцца ад Іфана, калі ласка? Ну, там ходзіць. Хопіць, адчапіцеся. Усё, вось, цудоўна. Так. Страляем па Shadow Принцу. Раз. Так. Мінус Shadow Prince. Давайте гэтага яшчэ асасіна шотнем. Лёгка. Просто прям ушчэнт. Так, чырвоны прынц, во, самы момант. Давайте ён вось на гэтага нападзе. Оп. Dragon Child. Зараз паглядзім, як гэта пойдзе. Так, што ў цябе ёсць? Палёт. Firebrand, дарэчы, неблагая штука канкрэтна на дадатковым персанажы. Можна плюнуць, карацей, у нас ёсць Fireball. Падпаліванне навокал. Ну, карацей, нармальны такі набор перакінеза атак. Firebrand толькі адзіна, я далёка яго выклікаў, каб гэтым заняцца. А што ў яго па статах?
У сэнсе таго, што ў яго ёсць нейкія супраціўленні там, вось гэта ўсё. Не, нельга паглядзець. Нельга. Маленькі шмэга. Ну, ён маленькі-маленькі. Я просто нават не магу паглядзець, ці ў яго ёсць нейкія параметры. Ну, дадатковыя. Давайте вось так зробім. І падпалім. Флеймінг танк, дарэчы, вось гэтае падпаліць усё, што магчыма. Усё, што можа быць падпалена, падпаліцца. Не тое, каб... Добра. Нормально, ён неблагі, ён неблагі. Ён яшчэ бафаць можа. Не імба, але неблага. Імунітэт да паветранага пашкоджання? Ё-маё. Во, вось зараз я магу паглядзець. Поўнае супраціўленне полумяў, так што цудоўна. Можна спакойненька яго кідаць у полумныя сітуацыі. Па-па-па-пам. Натхненне на ўсіх ёсць, так. Я не ўпэўнены, чым атакаваць зараз. Давайте канец хода. Бліц атака? Окей. Окей. А чаму падвойная атака там була зараз? Якія вы цікавыя. Ау. Так. Ачараванне спрацавала. Ай-яй-яй-яй. Это не вельмі добра. Чысціня розуму адсутнічае мне як здольнасць, так? Адсутнічае. Давайте тады на кім-небудзь з гэтых сканцэнтруемся. Просто атакай. Раз. І стралою пракінем яго. Куды там закінуў? Каго? Фейна закінулі? А ну чапіцеся ад Фейна. Так, Фейн. Каменная броня. Купить телепортовать его. Давайте ляснем полумем. Так, Червоный принц, а можно не? Блин, Червоный принц просто не под моим контролем. Ау! Фейн пережил смерть. Зараз вытрымаў. Ай-яй-яй-яй. Дакладна, я прадзяўбаўся, я забыўся, што я не паклаў скрутачак у прадмет, які можа аўтаматычна адрадзіць яго. Так, Фейн, вярніся. Ты мне патрэбна. Так. Ёсць. Ёсць. І рэгенерацыю можа быць на Лоіс таксама, так. Альбо ўвогуле на чырвонага прынца, пакуль ён там пад кантролем адыходзіць яшчэ. Не, давайте Лоіс. Яна яшчэ перажыве неяк. Так. Праблема ў тым, што Цмок зараз не на маім баку. Таму што перахапілі кантроль над чырвоным прынцам. Неприемно. Гранатками нас там закидали, отшмурил. Так, ладненько. Тады. О, блин, это слепота? Она прям... Ну зачем, так? Так, она зачем. Ладно. Очищение розуму на сябе замест гэтага. І я звяжу сябе з кім-небудзь, на кім няма фізічнай броні. На гэтым яшчэ ёсць. Блин. Ухта. Тады давайте сабе фізічную броню просто дадзім. Абараніліся. Так, Іфан. Імба ты моя. Давай-ка. Вырашай усе наши праблемы вырашай. Самы час. Раз. Два. Мінус ворог. Ходить меньше будуть. Так.
Усё, яны скіраваліся на цмока, тому што цмок зараз уже пад маім кантролем. Так, Пейн. Што б такога... Ён зараз у полымі, і гэта падпаліць проста ўсё навокал. Давайте каменную броню. І я яшчэ одну хвалю атруты кінуў вакол сябе. Цудоўна. Так, чырвоны прынц. Дзесьці тут быў вораг, правильно? Вось гэтая. Містык. Блин, мне вообще броню збілі. Забяры у яго магічную броню. Вось так вось. Аслабь яго. Цудоўна. Это яго не пракіне, так? Давайте просто ударим, просто тому, что дальнобойная атака. О, атрымалася, я пробіў фізічную броню. Кайф, ён там упаў. Эти асасіны нешта займаюць даволі шмат часу. Хаця не такія, каб складаныя. Чакайце, там Лоіс без броні ўвогуле стаіць? Лоіс, а чаму ты голая? Лоіс? У мяне ёсць да цябе пытанне. Чаму... Дзе ўся броня, Лоіс? А? У сэнсе? Лоіс? Што ты робіш? А, у яе... з яе знялі канстытуцыю, і броня аўтаматам знялася. Таму што яе аслабілі. Хвароба вось гэтая. Окей. Давайте тады ты, Лоіс. Благословлення. Ну і будзем апраняць. А, ну на тое, каб апранаць, мне патрэбна крупкі дзеяння, так? Блин, чмурэльна просто. Лоіс голая стаіць, карацей, падчас бойкі. Зусім ачмурэла. Давайте у гэтага маланкай. -1. І... Давайте натхнение, тады ўжо раз такая справа. Просто гэта літаральна з яе здымае вельмі шмат абароны, яна пад пагрозай. І я спецыяльна накладываў яе вось у месцы, дзе яна будзе лячыцца, але яна зараз не будзе лячыцца вось за гэта. Таму што, ну, броня, якая абараняе яе ад атруты, па сутнасці знікла. Так, цмок чамусьці знік. Кудысьці? А, таму што зноў ачаравалі прынца. Цудоўна. Прыгажусь якая. Так, ты чел. Крывачок. І давай-ка на цябе вось гэта. А, блин, дрэнная ідэя. Так, дрэнная ідэя. Чырвоны прынц атакуе мяне, правильно? Так, ён узмацняе сваіх жа. І зноў шчыт кідае ў сваіх жа. А, блин, шчыт такая моцная атака ў яго, ён так балюча б'ецца. Жесть просто. Самые балючыя атакі дастаюцца ў той момант, калі чырвонага прынца кантралююць. Жесть просто. Давайте у стазіс, Лоіс. Колькі патрэбна на стазіс? 2. Яна можа паспець апрануць хоць што-небудзь? Раз. 2. 3. 3 предметы апранута. Так. Уходим у стазис. Усё, няхай яна ў пермафросце там пражыве некаторы час. Цмок. Мне патрэбна твоя дапамога. Адзін небачны. Мы не ведаем, дзе ён. Пераляці, калі ласкава сюды. Дзякуй табе вялікі. І зараз будзем страляцца. Так. И подпалим. Что подпаливается? Есть. Так, гэта ёсць. Блин, раптоўна яны складаныя. Хаця не только прям... Яны складаныя і не складаныя адначасова. Неяк дзіўная сітуацыя. Чысціня розуму нікому не патрэбна. Гэтага чэла я не бачу. Блин. Усі, каго мне патрэбна атакаваць, іх я не бачу. Давайте полымя бомбачкай на гэтага. Чысціня розуму на чырвонага прынца. Просто каб яго не кантралявалі. Nancy drew shadow at the water's edge. На Nancy drew shadow at the water's edge адправляецца D500. Дзякуй, Лікі Лучара, вітаю.
Атрымаецца забіць яго? Спадзяюся. Не атрымалася. Зато і замарозілі. Таксама няблага. Ухиляецца. Цудоўна. Nancy drew Trail of the Twister. На Нэнсі Дрю Trail of the Twister 1000 отправляется. Дякую велике. Давайте гранатка якой. Что-нибудь такое потрібно. Ось так ось зробимо. О! Только не кажите мне, что я Ифану больше нашкодил. Так. Я могу нечто... Давайте вот эту полумную подпалим ее. Оп! Судовно подпалилась. Есть. Давайте смог. Нем. И тут я могу добить его, правильно? Правильно. Раз. Потом ты. 2. Судовно. Мінус 2. Остався апошній, і он не повинен бути уже проблемою у один кукарі. Так, подпалили раз. І. Подпаливание 2. Блин, там Лоїс трошки нашкодив. Ну добре, Лоїс там живая, в принципі. Есть. Перемога. Цудовно. Ну что, теневый принц? Блин, я думаю, мы зараз у краму идем просто продавать все 1100. Мне подается, это слабее за мое. Так, у меня 1500. Это Ифану на продаж. Так, у Ифана и перегруз уже. Ну, короче, так, мы зараз идем продаваться. Подкрадывание и Lucky Charm. Lucky Charm на червоным принцем, наколькі пам'ятаю. Так. Але гэта па сутнасці трохі больш фізічнай брані і больш нічога на продаж. Неідэнтыфікаваны шлем. Такое сабе, правильно? Ну такое сабе. Ифану на продаж. Перстенок принца. 3 фінес, 3 віц. І крадеш яшчэ. Ідэальная штука. То, што патрэбна. Шкада, што толькі на 19 ўзровень. Ну вось. Это Ифан управляется. Червоный принц. Червоный принц. Червоный принц. Дзённік. Манускрипт написаны ў кодзе, які вы не можете расшифровать, але некоторые лінії написаны просто звычайнай мовай. Так. Што наконт Сібілы, я удзячны за папярэджванне, але можете супакоіцца. Яна зараз пагроза толькі сама сабой для сябе. Маці дрэва задушыць туман смерці, і з гэтым усё будзе добра. Калі дзяўчо дастаткова мае глупства, каб пераследаваць сапраўднае супрацьстаянне, яна заслугоўвае рабства. Так. If the girl is silly enough to pursue an actual confrontation, she deserves the enslavement, I would no spare her. Добра. Яна заслугоўвае рабства, і я бы яе, ну, забіў на яе крацей. Злітасцівіўся бы над ёю. Пры гэтым, калі ласка, трымайце мяне з апошнімі навінамі ад чырвонага прынца. Халера, які ж надакучлівыя, талентаваныя нюансы, і гэты маленькі, ганарлівы хлопец. Так. Ну, карацей, праблему ён ствараў. Яму... Окей, ладно, няхай застаецца. Так. Это ўсё лухта. Нам літаральна зараз пазбіраем рэчы і тэлепартнемся на плошчу, будем прадаваць. Альбо на ледзі помсту будем там прадаваць. Потому што немагчыма ўжо. Перагруз паўсюль.
І ми нормально, ми сьогодні далі рады. Я думаў, што мы, можа быць, доўга будзем, ну, даўжэй, я думаў, што мы будзем амбасаду праходзіць. Сёння тады пачнём яшчэ дом дэманаў. Не ўпэўнены, ці скончым мы. Я думаю, ён спакойна будзе на дадатковыя 4-5 гадзін, спакойна, таму што там две важныя сюжэткі скончваюцца. Вось, і тады мы далей будзем ужо, калі пройдзем дом з дэманамі, будем отправляться у финал, по сутности. Верь мне благо. Так, кинжальчик так само на продаж. А божухно. О? Сум тебе на хутвая при тым, што ты бачыш знішчаныя консульства яшчураў. Так шмат было згублена. Небесы заполняются чырвоным, и попел падает вам на ноги. А руины кличут руины. Знішчэнне кличут руины. Знішчэнне кличут знішчэнне. Раз. Змагацца. Вы адчуваеце глубокое задовольнение. Небачная сила поворачивается до вас. Як там? Круціць вас, так, быццам бы вы з'яўляеце лялькай у яго руках. Там просто быў зноў гэты голас, я там до конца яго не чытаў, але па сутнасці прадбачанне знішчэння. З сілай шчырай эмоцыі унутранай, сілай волі, вы адмаўляецеся ад гэтай сілы. Яна вас не кантралюе і ніколі не будзе. Я паглынальнік. Ад мяне нельга адмовіцца. Поразмаўляй з дрімерам. Так, упэўніся, што ён прывядзе яе да мяне, і ты побачыш сапраўдную шырыню маёй сілы. Прадбачанне знікае. Я зразумеў. Я па тыпу павінен быў гэта зрабіць, гэта Деваурера, так? Вось. Неёмка атрымалася. Карацей, па ідэі, я быў павінен прывесці зараз каралеву сюды, і каб, альбо просто прывесці да паглынальніка, каб выконваць далей як квест гэтага паглынальніка. Нахрен ён ідзе? Я, па сутнасці, просто праваліў квест ужо. З таго, што я зрабіў гэта не ў тым парадку. Ось і ўсё. Ну і хрен з ім, я абсолютно яго ігнараваць буду. Нечакана для мяне, я просто праваліўся. Потому што я просто не ў тым парадку гэта раблю ўсё. Правильно? Правильно. Вось, калі мы прыбылі у амбасаду, зноў з'явіліся ўспаміны. Мы даведаліся, што мы павінны паразмаўляць з яшчурам Мар, каб сустрэцца з паглынальнікам. Так. Ён паабяцаў нам шмат сілы, калі мы аб'яднаемся з ім. Я яму не збіраюся нікога прыводзіць, і я так разумею, у Марах знаходзіцца гэты чэл якраз такі з Марамі. Карацей. Не ведаю, карацей, пра каго гаворка. Я ўжо канчаткова забыў з імі. Памятаеце, што здарылася з перчыкам? Садка дарма даверыла нам сына. Адным цмокам больш, адным менш. Падумаеш, дзеці гэтыя. Лухта якая. Каму яны патрэбны. Вітаю, Паладзін, вітаю, Лёха, вітаю, Маслінскі, вітаю, дзеда Максіма, вітанкі вам усім. Вось, мы толькі што скончылі амбасаду яшчураў. І пойдзем прадаваць рэчы, таму што у нас просто перагруз абсалютны. Так. Цэнтр горада. О, пачакайце-ка. Ось як ты прывет. Хюберта Оука, які намаляваў папярэдні малюнак. Гэта адзін смок? Не, там яшчэ як шмат. Яшчэ наражаюць. Нічога страшнага. У нас есть цмачаня, так, мы здабылі сабе цмачаня. Ось. Памятаеце малюнак, вось бачыце, чел там? Рэм Оук. Ён малюе гэтую самую малюнак сваёй жа крывёю. Ён змешвае фарбу, магію і кроў.
Вось, і карацей, яго тата, які Хьюберт Оук, яго тут прывід назірае за працы свайго сына. Так, татка за яго спінай, гэта тэхніка яго таты насамрэч. З новымі законамі ТВРБ ўжо служыў мінімум на штраф. Нахрен не дадуць. Так. Дух старэйшага дзеда назірае за бліжэйшым мастаком. Гэты бедны хлопча губляе свой час, спрабуючы прайсці па ўжо пратораным шляхам. Я думаў, што я вырасціў яго лепей, чым... Ну, я думаў, што я вырасціў яго лепей. Ці сказаў ты яму, што ты думаеш наконт гэтага маленького? Кажа, што падзяліліся, так. Не пашчасціла, так? Ён не без таланта, але ён ніколі не перадолець той факт таго, што ён быў маім сынам. Спытаць, ці ён намаляваў ахвяраванне Люцыана. Так, моя самая лепшая праца. Я маляваў... Я выкарыстаў усё, што я мог для гэтым мастацкім творы. Усе мае здольнасці, увесь мой досвед. Нават сваю кроў і крыніцу на гэтае палатно паклаў. Сказаць, што гэты яго малюнак гучыць цудоўна. Мы б хацелі бы яго самі пабачыць. Яны зараз належаць у прыватнай калекцыі лорда Кема. Магчыма, ён дасць табе магчымасць паглядзець, але я сумняваюся ў гэтым. Ёсць падобная рэпрадукцыя выстаўлена ў кафедральным саборы. Не тое ж самае, як пабачыць арыгінал, вядома, але дае вельмі штось... Дае ўсёй гэтай немытай масе штосьці, на што яны могуць маліцца. Так, дыпламатычна сказаць, што ён вельмі занадта ганарыцца... Так, entitled to his opinion. Занадта перацэньваю сваё меркаванне. Вядома, што так. Я намаляваў самыя лепшыя працы, самае лепшае мастацтва, які Аркс калі-небудзь бачыў. Ахвяраванне Люцыана. Маё меркаванне адзінае, якое важнае. Нахрен ён ідзе? Руф? Так, прадаць. Як сказаць, лорду Кему трошкі не да таго. Так, лорд Кем ужо мінус. Няшчасны выпадак, ён спатыкнуўся аб шкілета. Там здараецца такая хрень. У гэтай гульні неяк занадта шмат людзей спатыкнуліся аб аднаго шкілета. Так, давайте прададзім смецце ўсё нашае. А што, няўжо? Так. Няўжо? Вось смецце хоць якое ёсць. Так, калі у нас ёсць смецце тут, то давайте яго перададзім. Увогуле просто пераправерым. Так, і яно ёсць толькі у чырвонага прынца. Давайте чырвоны прынц накідаем. Далей. Я пагляджу прадметы. Вось гэты грейвдзігер на продаж. Гэта на продаж таксама. Ring of Fate. Слухайте, там быў пярсцёнак, які круты, тыпу, адправіўся, куды ён адправіўся, каму ён дастаўся? Які належыць сонцаў. Падаецца, я камусьці апрануў. Shiny Ring. Ring of Fulfillment. Я бачыў, што пярсцёнак нейкі адправляўся кудысьці, правильно? Glorious, Heinous, Racus, Skull. Bright's Bane, гэта не тое. Circle of Suns, Flaming Skin, Pyrokinез. Чаму ён такі, тип, круты, але такі слабы? Што за ухта? Адзінае, што палаючая скура, нейкая здольнасць ёсць на ім, можа быць, яно таго вартае, таму што гэтага навыка я ніколі не бачыў. Ну, у астатнім, як бы такое. Давайте возьмем, давайте апранем нашаму Пейну. Так, зараз. Погляджу, што ён дае. Так. Вы атрымліваеце імунітэт да полымя, але зніжаеце рэзіст да вады. Ваш крывачок гэта полымя. Окей. Але гэта бессэнсоўна на шкілеце.
Таму што шкілетні крывацёку ў яго няма. Ось такая штука. З іншага боку, гэта можна было бы даць чырвонаму прынцу, але зноў жа гэта не вырашае нейкіх там неабходных праблем, што ли. Добра. Так, адзначаем, што на продаж, скідваем яшчэ далей штукі, якія не патрэбныя. Это лухта на продаж. О, дарэчы, у нас Лоіс до конца не апранулася пасля бойкі. Она ўсё яшчэ паўголая бегае. Во, цудоўна. Боже, а так, нейкім... Хацелася б, каб яно просто у само ўсё ўзяло, да вырашылася. Нам не тое, каб штосьці карысна тут ёсць. Так, у Ифана, блин, не халеры у Ифана кніг, усяго. Гэта можна чырвоным прынцу адпраўляць усё, ось гэтыя руны. Так, отправляем. Так, не, как остается. Скрутки. Давайте частку скруткаў отправим Фейну, например. Нехай он будет трымаць их. Далей гэтыя скрутки. Не ведаю, там, чырвоному прынцу, Фейну, Лоіс. Просто выпадкова раскидать. Абы як. Каб не ўсё было ў яго аднаго. Так. Ну і зброя ўсё яшчэ засталася, і шмат чаго. Так, на продажы далей. Вось гэта адпраўляецца на продаж, і гэта адпраўляецца на продаж. Так, гэта... А, пачакайце, там один лішні я нейкі закінуў. Імпіш. Покетрел мы памаль прадалі мікрасусвет гэтых самых імпаў. Неёмкі бы момант быў бы. Вы бачыце, мы ваш сусвет прадалі полностью. З кішэні закінулі не туды. Так. Далей. Просто парадак навесці у кішэнях. Прям паўнейшы. Ёсць. І падаецца... Ну так, засталося вось тут разобрацца яшчэ. Soulforge Crossbow отправляется на Леди Помсту. Это на Леди Помсту. Это так само на Леди Помсту. Это ўсё на Леди Помсту. Яно ўжо ўсё не актуальнае. На старыя ўзроўні. Я гэта ўжо прадаць не збіраюся. Так. Кинжальчики докладно першае, што ідзе. Это на Леди Помсту так само. Посохи гэта на продаж. На продаж. Так само гэта ўсё адпраўляецца туды жа. І ты туды жа. І можа быць гэта, але не, я падумаю яшчэ. Не, гэта ўсё на продаж, так, на продаж. Так. Пярсцёнкі, якія адсеяліся нейкім чынам. На продажы. Гэта таксама ўсё туды жа. Руф? Дароў. Так. Добра. Астатняе выглядае плюс-мінус нормально. Чырвонага прынца там яшчэ запасам месца. Мы не будем тут моцна напружвацца. Усё, гэта на продаж усё адпраўляецца. Давай, падыдзі, усе прадметы скінь. Так. Ну і амаль усе грошы ў яго забіраем за гэтага. Усё, цудоўна. Усё. На гэтым я не буду далей залазіць у сваёй кішэні і кожную мелкую рэч раскладваць. Нахрен гэта я потым калі-небудзь займуся. Мне падаецца, гульня раней скончыцца. Глядзіце.
Калі паглядзець на усе нашыя квесты, так, то мы скончылі поўнасцю вось гэтую частку. На гэтай выспе мы не скончылі толькі адзін дом, ён па асноўнаму сюжэту. Мы адпраўляемся зараз сюды. Гэта логава доктара. І трэба трошкі бэкграунду даць. Доктар гэта калісьці была акадэмія, якая займалася тым, што па сутнасці лавіла атрымалі смока. Так, доктор хто? Не, там ніхто. Там мы ведаем, мы не ведалі яго імя, зараз ведаем. Існуе, карацей, існавала акадэмія, якая займалася тым, што выганяла дэманаў з гэтага сусвету і лячыла людзей, якія былі апантаныя. Па сутнасці асноўная, чым яна займалася. Але ў пэўны момант прыйшла, там, па-моему, эльфійка была апантаная. Яна потым у дрэва пераўтварылася, там, хутчэй за ўсё эльфійка. Яна спрабавала пазбавіцца ад аднаго дэмана, але ён быў занадта магутны. І справа ў тым, што пры рытуале, калі яны спрабавалі вызваліць яе ад гэтага дэмана, дэман перабароў таго ж самага лекара, які і спрабаваў ад гэтага пазбавіцца. У выніку ўся выспа ператварылася ў выспу дэманаў, а ў гэтым сусвеце сабе даволі магутную сасуд сабе атрымаў у выніку дэман Арганалік, альбо неяк так яго клечуць. І потым пад лічынай гэтага доктара ён збег адтуль, вось, і ў выніку атрымліваецца і падарожнічае, карыстаючыся гэтым целам. Калі вырваліся дэманы, было зроблена рашэнне адчапіць усю выспу туманам смерці. У выніку дэманы адтуль як бы не распаўсюдзіліся на вялікую тэрыторыю, але ў іх ёсць свае спосабы, яны і без гэтага давалі рады. Вось. Па сутнасці так. І зараз мы ведаем, што доктар гэта і ёсць дэман Арганалік, і туды вядзе на нас два шляхі. Першы мы сустрэліся з Джейханам, паляўнічым на дэманаў, і гэта яго асноўная цэль. Ён палюе на дэманаў. І Арганалік яго наступны. А у нас у камандзе ёсць Лоіс. Вось гэтая дзяўчо, якая зараз нагая ў папярэдняй бойцы бегала і у броне такой эльфійскай жывой броне, карацей. Яна у нас апантаная дэманам. Здагадайся, якім дэманам? Гэтым самым Арганалікам. Справа ў тым, што ён можа, я так разумею, трымаць сабе некалькі, мець некалькі хастоў адначасова. І вось адзін з гэтых хастоў гэта якраз такі Лоіс. І у нас два квеста, квест Джейхана, якога няма ў нас у паці, ён проста як дадатковы персонаж. І Лоіс яны ведуць нас туды. І па сутнасці, пасля гэтага квесту у нас застаецца толькі адзін галоўны квест, літаральна проста прям адзін галоўны квест, і ўсё. Ёсць яшчэ ратаванне дзяўчо, якая прыбыла з намі з крывавай выспы. Вось гэта выспа крывавага месяца, там, дзе раней была акадэмія супраць дэманаў, і там, дзе прарыў адбыўся. Яна зараз стаіць з дэманам сваім, вось тут вось на ўзбярэжжы, але мы да яе вернемся. Калі штосьці інфармацыю нейкую атрымаем ад доктара, тады будзем ратаваць. Адпраўляемся, карацей, да доктара. Это ўвесь кантэкст, які у нас толькі ёсць, і, па сутнасці, так, потым мы адпраўляемся ў фінал гульні. Адзіны момант, я тут зараз літаральна хвіліначку возьму сабе яшчэ папіць і працягнем. Пакуль персонажы яшчэ дабягуць, зараз буду.
Так, вернувся. Добренько. Ну що, демони? Демони. Так, ну що, ви мене завітаєте, так? О, Мелоді. Вітаю. Чекано. There you are. А ось і I've ти. been looking for Lothar. Я шукав Лоїс. Sense how close she is to him. Я думаю, Luckily що вона for могла all of чути, як us, близько вона до I've його. been busy. На щастя для нас усіх, я була занята. Я ведаю докладно, що нам потрібно, каб достати його з голови Лоїс і прямо у руку, їй у руку. Shall I continue? Ну що, тебе гэта цікавить? Так. Зробіть крок у бок і зробіть жест у Лоїс, каб яна кіравала тут. Well, the prognosis is very Ну, прогноз вельмі I know of a добрий. way we can find your demon's home plane. Я ведаю, як знайсці родной план існування твайго дэмана, месца, дзе ён хавае душы, якія ён крадзе. Калі мы можам знайсці яго, мы можам яго знішчыць. Lothar inhales sharply. Яна рэзка ўздыхае. I'll read that as Я думаю, excitement, гэта гучыць як удзячнасць, натхненне, жаданне бойкі. Гэта ўсё? Гэта ўсяго, чаго я чакала. Нарэшце мець шанс, каб у мяне быў шанс. That's the idea, at least. But we need Ну, to гэта і ёсць ідэя, але The faster we нам can get трэба in быць and out of there, the хуткімі. less chance there will be that a drama leak Чым realizes хутчэй we're мы there. гэта атрымаем, мы можам You туды... Чым хутчэй мы можам утрапіць туды і выбрацца, тым менш верагоднасць, што Адрамалік ён, я арганалік яго неправильно называў, Адрамалік зразумее, што мы былі там. Ну што, ты гатовая? Yes. Yes, definitely. I think. Так, дакладна, я думаю. Ну што, каманда, гатовы захавацца? Так, час знішчыць дэмана. Melody takes Lothar's hands and closes her Мелоді бярэ рукі Лоїс і зачыняе свае вочы. Stay near me, all of you. Трымайцеся We want to паблізу. get lost where we are going. Вы не жадаеце згубіцца, пакуль мы у тым месцы, куды мы адпраўляемся. Хто такая Мелоді? Вялікае пытанне. Мне падаецца яшчэ раскрыцца. weighted with import and dread. Вы раптоўна адчуваеце цяжасць у сваіх нагах. Паветра тут адчуваецца, быццам бы яно ўваходзіць з гэтым самым напоўнена импорт and dread. Ну, карацей, жахам і адчуваецца цяжкім і напоўненым жахам. Усё святло вакол вас раптоўна становіцца слабей. Here we are. А вось і мы. Будь асцярожна, Лоїс. Гэтае месца, яно небяспечна. Lothar looks at you nervously and smiles. Лоїс нервозна глядзіць на цябе і усміхаецца. Усміхнуцца, сказаць, што мы гэта месца мы не пакінем, пакуль не зробім тое, што за чым мы прыйшлі. Glad you're here. So, Так, я шчаслівы, што вы тут, што ты тут. Добра, дзе мы пачнем? That depends on what we find. Гэта залежыць ад таго, што мы знойдзем. Нам патрэбна аслабіць твайго дэмана, вызваляючы душы, якія ён злавіў тут. Як ён дакладна іх захоўвае, і што гэта для нас будзе ўсё значыць, будзе сюрпрызам для нас дваіх. Спытаць, ці гэта тое месца, куды адправіць Лоїс, калі дэман захопіць яе. Я так думаю. Але мы гэтага не дазволім. Ты можаш яшчэ раз гэта паўтарыць. Так. Сказаць, ва ўсіх дэманаў ёсць персанальныя сусветы, як гэты. У моцных дакладна ёсць. Нічога не больш задавальняе іх, чым прыватная пляцоўка для гулень, дзе ніхто за імі не можа, ніхто не можа ім перашкаджаць з іх. Ну, перад тым, як ты спытаеш, не, у мяне няма такога. Нават я, хоць крыху, гэта самае, маю невялічкі гонар. Глыбока-глыбока ўнутры. Спытаць, ці магчыма пакінуць гэтае месца? Ты можаш, але гэта закрые партал. Гэта не так проста прынесці нас усіх сюды. Яно патрабуе вялікіх ахвяр. Не прадзяўб'ем. Добра, пакінуць. Пайшлі. Будзем даследаваць. Окей, смецце.
Розбита, розбита, розбита. Sense something here. This is it, Lohse. Так. Ти там можеш нешта адчуць, а там же ж яшчэ шмат чаго агледзець можна. Ладно. Свечка з фігуры чалавека. Not now. I need to focus on. Свечка. No wax pools at the candle's wick, though it grows brighter as you inspect it. A feeling comes over. Так. There's a soul Ні, within this ніякага flame, within the black воску. wax that Божик, fuels it. вакс, гэта ж, ну, воск. Што ў свечы у нас знаходзіцца? Слова. Пэвна. Векс. Это ж воск, так? Воск. Чамусь у меня было адчуванне, што гэта іншае слово. Так. Угу. Хацела толькі спытаць, ці не дэман Мелоді. Мелоді адначасова і дэман... У ёй там некая мешаніна. Яна нешта расказвала пра тое, што ў яе ёсць сумяшчэнне. Типу, яна адначасова і... Не памятаю, напомню, дэман і штосьці яшчэ. Типу такога, эльфійка, по-моему. Так, ніякага воску ёсць у свячы, але яно становіцца ўсё мацней, калі вы падыходзіце. Адчуванне прыходзіць да вас. Унутры гэтага полымя знаходзіцца душа. Унутры гэтай чорнага воску, які яго ўзмацняе. Do you feel it, Lohse? Ты адчуваеш гэта, Лоіс? Soul within. Унутры гэтай свечкі ёсць душа. Nancy Drew last train to Blue Moon Demon Canyon. operates. Нэнсі Дрю, Last Train to Blue Moon Canyon from направляецца his 500. Дякую вялікі. Так, унутры гэтай свечкі знаходзіцца душа. І вось як вось твой дэман працуе. Ён збірае іх тут і насычваецца ад іх пры сваім жаданні. У Дом надзеі мы ў Baldur's Gate хадзілі. Так, ведаем. I feel it. It's the Я магу spirit гэта of a адчуць. woman. Это дух жанчыны. Prudence. Пруденс. The innkeeper in Driftwood. Карчмарка ў She made a deal with Дрифтвудзе. him, with a Яна Drow зрабіла... king, and now she'll be trapped here forever. Яна падпісала кантракт з ім, з Дармарікам. І зараз яна застанецца тут назаўсёды. The demon is feeding from her. We need to snuff the candle. Калі дэман This is how we паглынае яе, нам патрэбна захадзіць свячу. Так мы аслабім яго. Snuff her out. But that's Патушыць яе, like але killing гэта her. заб'е яе. If I do that, I'm no better Калі than a я гэта Drow зраблю, я ж не лепей за Драмаліка. Please. О, калі ласка. He destroys people for the love of it. Ён знішчае людзей If we проста таму, must што яму do гэта this, падабаецца. it's to save the thousands he'd feed Калі on in future. нам патрэбна гэта зрабіць, гэта каб выратаваць тысячы, якіх ён паглыне ў будучыні. That isn't true. Гэта I неправда. don't care about them. I mean, I do. Я не клапочуся за іх, я маю, я клапачуся, але адзіную асобу, а якой я рэальна клапачуся, гэта я. Так, два варыянты. Сказаць, каб яна затушыла свячу, калі гэта можа выратаваць яе, гэта патрэбна зрабіць. Другое, яна мае права на тое, каб быць клапаціцца наконт гэтага. Ніхто, хто тут знаходзіцца, не мае права задушаць чыю-небудзь душу. Ну, канешне, складана быць маралістам, калі мы тых, хто нам не падабаўся, мы душы паглыналі. Так. Крыху ёсць такая штука, але, блин, я не ведаю, што ёсць пытанне. Карацей, ёсць пытанне. Угу. Добренько. Давайте так. До речі, Орел учора виклав кавер на пісню Рафаїла. Кайфово. Там у іх адзінае у промо. Я не ведаю, я Орелу хацеў напісаць, але так і не напісаў. У іх там, не ведаю, такая мелкая хранення, калі па сутнасці рабілі промкі на, ну, то бок інфарміравалі, што ў іх там хутка выйдзе гэты кавер. Там было типу coming soon, і там coming было з 2 М у англійскай. Я такі, блин, сказаць, не сказаць. Ведаюць, не ведаюць. Я так просто вока такі, окей.
Там з помилочкою. Ось, смішно. Добре. Давайте скажем, нехай... Ну, насамрэч, гэта ёй вырашаць. Типу, калі Лоіс павінна вырашыць такую штуку самастойна. Але нас прымушаюць вырашыць за яе, што мне не падабаецца. Я думаю, што аграмаліка гэтага мы можам перамагчы... Я захаваўся? Я, по-моему, захаваўся. Я на квіксей захаваўся, правильно? Я захаваўся некалькі разоў прям тут, у гэты момант. Добра, захаванне ёсць, пойдзем з тым, што не будзем аслабляць адрамаліка. Ну, карацей. Так. Яна сумніваецца пэўны момант, а потым адварочваецца цябе. Ага, яна патушыла без нас. Так. Яна працягваецца і гасіць гэтае полымя. Зроблена. Давайте ідзем наперад. Просто калі б у мяне быў варыянт, типу, няхай яна сама робіць, як лічыць, то я б абраў няхай робіць, як лічыць. Типу, мне не падабаецца, што я павінен за яе гэта вырашаць. Ну, типу, як бы магу. Вось, але ў той жа момант не абавязкова зусім. Тут нейкі куфар. Гігантскія руны. Зачынена з магіі. Окей, мы забралі руну. Забралі яшчэ руну. Я могу забраць? Окей, я зразумеў. Я мог бы... Ды божак нам. Можна загрузіць, калі ласка. Як англійская адрозненне дурніцы ад чарніцы. Я не ведаю, не памятаю, як яны блюбері, яны абедзве называюцца, не? Я думаю, што ніяк. Ну, типу, глобальна... Я такім пытаннем не здаваўся, абсалютна. Таму у мяне няма на яго адказу. Вось, блюбері і блюбері. Так, яна гэта зноў зрабіла. Глядзіце. Там ёсць руны, і гэтай штукі трэба загасіць, было бы... Чаму я не магу гэтую штуку дастаць? На ёй не хапае адной. Гіганцкая руна... Так. Giant Thunder Rune of Power. І тут, хутчэй за ўсё, Giant што-небудзь там... Што яно будзе? Як яно будзе называцца? Дзе яно? Руны мае. Это атрутная. Giant Venom Rune. Так. Giant Thunder Rune of Power. Так. Руна... Мне так разумею, што патрэбна рамка яшчэ, так? Frame of Power. Добра. У мяне няма такой руны гатовай, тады давайте скрафтим такую. Ось гэта. Combine with. І я спецыяльна зраблю такую. З рамачкай. Так. Rune Frame Power. Оп. Так, ідзем там. Нарэчы не ўсё прадаў, што мог. Так, і вось яна... Блін, а дзе яна? Куды я падзелася? Ой, чыю кішэню я натракваў, вось. І што, і куды я? Яна што, не паклалася? Альбо яно не так працуе. Типу, я павінен не пакласці не 3 іх. Locked. With magic. Так, візуально оно не змяняется, так? A trap. Better give it a wide berth. Добра. Я не разумею. Давайте миска. Так. Калі вось гэту
пакласці і сюды пакласці пустую лямпу джина, наприклад. Ось, яна працуе як звычайная пастка. І вогняную тады, і на место вогненай зараз падрыхтуем нейкі прадмет і яго пераставім, так? Дзе-небудзь што-небудзь, што не патрэбнае. Што не патрэбнае ёсць. Вось. Оп. Усё, адкрыта? Адкрыта. Не патрэбна нічого. Чакайце-ка. Што там падпалілася? А, быў знішчаны прадмет. Ось усё. Так, усё атрымалася. Так, і вось. Дюмора Лэм. Што бы гэта не было, палачка на 3 інтэлекта. Правильно? Хутчэй за ўсё лось пойдзе. Але ж гэта розныя ягады. Вось тут як бы складана з гэтым. Я бы, конечно, задумаўся на тым, а настолькі яны розныя, вось пра гэта падумаў бы. Але глобальна не, ну типу. Блюбері і блюбері. Так. Не, ну может быть як-небудзь разлічаюць. Ну, можа ёсць розніца. Ну, можа быть ёсць слово. Я могу спытаць. І просто што я такі агр не здаваўся, я таму не магу адказаць на такое пытанне. Просто ў мяне няма адказу на яго. Так, паглынуць атруту. Але не тое, каб патрэбна гэта. І там ёсць геаманты. З іншага боку, у яе там няма нічога ўвогуле ў гэтай здольнасці. Вось, дадатковы інтэлект просто сабе атрымалі ні за што. Кайфова. Тое, што патрэбна. Ну што, моладзі? Мы там... А, ну мы только что заховаліся. Так не пойдзе. Яна стварае сабе опанькі, не халеры ты. Жанчына якая. Узяла сабе мост, стварыла ў гэтым кішэным вымярэнні просто. Захацела, ды зрабіла. Так. Яшчэ адзін. The candles glow with the light of the spirits housed by each. They reach toward Losa, eager to be heard. На Crusader Kings 3 різниця мотна со світ Dragon Age. Окей, неблага. А я не... Блін, я не пам'ятаю палітику ўвогуле Dragon Age. Я, калі што, паладзін заліп крыху у Old World Blues. По-моему, гэта ж ты закидываў на яго у Hearts of Iron. Карацей, даволі добра заходзіць. Кайфовы мод, ўсё ж такі. Пры ўсім маём не тое, каб... Ну, не тое, каб мне не падабаецца Hearts of Iron, просто мне ён менш за ўсё цікава, мне падаецца з гулень парадоксам. Але вот вось Old World Blues кайфово прям ідзе. Так, свечкі зяюць у святле, з святлом духаў, якія знаходзяцца ўнутры. Яны цягнуцца да Лоіс, жадаючы быць пачутымі. Ты ведаеш, што табе патрэбна зрабіць, Лоіс. Няма іншага шляху. Два чалавекі, две душы. Такія ж две душы, як і моя. А прапанаваць ёй паразмаўляць з духамі ўнутры іх, калі яна можа. Ты маеш рацыю. Я вінная ім хаця бы гэта. Я вінная ім... я вінная ім гэта. Хаця бы гэта. Яна трымае руку над полымем і быццам бы ўваходзіць у транс. Две душы, такія розныя, две душы, звязаныя разам дэманам. Адзін добры чалавек, тата, а іншы забойца. Першы ён разумее. Ён жадае, каб я знішчыла Драмаліка. Ён жадае, каб яго знішчылі. Другі поўны нянавісці, лютасці. Ён не жадае адпраўляцца ў цемру. Блін, той момант, калі я думаю, што яна можа дзве душы гэтыя забіраць. Блін, я бы адправіў аднаго. Блін, чаму няма... Не я ў хойку купіў амаль на рэлізе, але так і не навучыўся. Ага, зразумеў. А зараз губляюся ў колькасці механік ванільнай гульні, колькасці модаў на яе. Яна, тыпу... Я гуляў яе на рэлізе, але яна тады была складаная. Зараз, на мой погляд, яна стала прасцей, таму што раней я памятаю, што можна было мадыфікаваць вельмі шмат. Ну ладно, не на рэлізе я яе набываў.
Я гуляў у яе дзесьці ў сярэдзіне цыклу. Зараз яна выглядае даволі нармальнай для якраз такі гульні, і Old World Blues, дарэчы, у гэтым сэнсе вельмі карысны, таму што ў цябе, ну, блин, ладно, не, трэба базавыя нейкія веды пра гульню мець, каб разумець Old World Blues, хаця ў той жа момант ён з-за таго, што ты абмежаваны ў рэсурсах, у цябе не такі вялікі выбар, што ты можаш рабіць. Ты можаш рабіць толькі вельмі базавыя рэчы, тыпу, калі у цябе фракцыя, у якой, тыпу, не шмат рэсурсаў, ты будзеш рабіць толькі пэўныя рэчы. Ось, ну не, ну туторыял дакладна як бы табе спатрэбіцца. Ось, у любом выпадку, як бы вельмі неблага, карацей, вельмі неблага. На здзіўленне прям мод кайфоў вельмі разнастайна дае. Ось, просто гэта такая штука, это мод на сусвет Fallout, так, Old World Blues гэта Fallout і Hearts of Iron, ну, па сутнасці так. І асноўную праблему вы вырашаеце гэта сюжэтныя нейкія, якія у вас прям цягнуць вас па сюжэту, калі вы фракцыю абіраеце, там не той, каб шмат выбару дае. Я за рэйнджераў гуляю, Роуг рэйнджеры, якія з Нью-Вегаса. Вось, і карацей, у іх там не той, каб вялікі выбар таго, што можна рабіць. Даволі лінейна. Old World Blues? Так, Blues, ну, як Blues. І яно проста цалкам. Ну, типу, Hearts of Iron 4, Old World Blues. Гэта мод Fallout, па сутнасці. У нас стрім быў адзін. Я якраз такі тады абраў Rogue Rangers і зараз вярнуўся у прынцыпе, падзакінуў на Hearts of Iron, але зараз мне прям заходзіць. Так, бом. Я не магу вырашыць. Мне не падабаецца гэты два варыянты. Першы кажа, затушы свечкі, так? І, тыпу, прымі, што табе прыйдзецца пазбаўляцца ад душ, каб аслабіць дэмана. Я думаю, што мы можам выстаяць супраць дэмана, нават не аслабляючы яго. Я думаю. Вось, нават з часткай сілы аслабленай нам было бы нармальна. Я бы забойцу забіў. Але з іншага боку, душа застаецца тут. Я не ўпэўнены, што тут здарыцца, калі будзе пераможаны дэмон. Ну, тыпу, яшчэ пытанне. Ёсць пытаннечкі, карацей. Ось. Я ўжо захаваўся просто невядомую колькасць разоў. Мне не вельмі, як бы, хуйня прапануе варыянт. Я скажу, што не трэба тушыць свечы, хаця мне хацелася б, каб яна затушыла забойцу. Так. Так же самае, як і яна. Параіце ёй, каб яна не была як дэман. Дазволіць ім жыць. У мяне выбару няма. Я калі жадаю яго перажыць, мне прыйдзецца быць падобны на яго. Мне прыйдзецца гэта рабіць. Гэта адзіны шлях. Давайте паспрабуем. Добра, зараз, раз Лоіс робіць свае рашэнні, то мы будзем працягваць быць адвакатам д'ябла. Ну, у гэтай сітуацыі вельмі дзіўна, смешна выглядае, але мы будзем раіць ёй не тушыць іх весь час. Так, яна тушыць свечы. Це пачынае атрымлівацца, добра. Окей, ладно, я буду просто гундзець, што не трэба тушыць. Хаця ў яе насамрэч, ну, калі сустрэча з невядомым, то насамрэч просто для таго, каб падвысіць шансы на выжыванне Лоіс, гэта нармальна. Тое, што яна робіць, ок, як бы. Нягледзячы на сітуацыю. Абожухна. Гэта столькі ў яго душ. Охренеть просто. Это ўсё, карацей, душы яго. Я охреневаю. Кожная свечка гэта душа. Я так думаю, ну, калі бы распрацоўшчыкі маглі, яны бы бясконцы просто радкі бы іх пакінулі. Там просто за эоны, якія праіснаваў гэты дэман, ён мог сабраць сабе іх проста гіганцкую колькасць. Ну, Лоіс, я не ведаю нават. Гэтага я не чакала. Свечы зяюць вельмі далёка. Кожная душа. Кожнае жыццё, кожная душа. Нешта. Усе гэтыя людзі, усе гэтыя шаноўныя людзі.
нічого стаять каля яе, глядаючы сцэну, тысячы, мільёны душ, схованыя тут, дэманам унутры яе. Сумна усміхнуцца. Вось адкуль ён бярэ сваю сілу. І вось так яго можна спыніць назаўсёды. Трэцяе, уздрыгнуць у жахе. Усе гэтыя душы, і Лоіс прыйдзецца стаць адной з іх. Ну, Лоіс павінна была стаць адной з іх. Нічога не сказаць, стаіць каля яе і будзем глядзець на сцэну. Яна стаіць у цішыні, шакаваная. Мелоді бярэ руку Лоіс. Яна кажа скрозь сціснутыя зубы. Мы павінны спыніць яго. Гэта не можа працягвацца. Мы не можам гэтага дазволіць. Нам трэба вызваліць іх, задушыць іх. Калі Адрамалік не можа прыцягваць іх, браць, атрымліваць іх сілу, нас атрымаецца сустрэцца з ім і прыкончыць яго. Але яны такія же, як я. Кожны з іх. Як я магу... Так, першае сказаць, што Мелоді мае рацыю. Гэта жудаснае адлюстраванне, гэта павінна скончыцца прямо тут, прямо зараз. Спытаць, што здарыцца з гэтымі душамі. Іх тут так шмат, і кожны са сваімі гісторыямі, са сваімі жыццямі. Трэцяе, сказаць, што нам патрэбна падумаць. Спытаць, што здарыцца з гэтымі душамі. Я ведаю, што гэта не проста, але нам патрэбна ад іх пазбавіцца. Яны знікнуць. Яны не адправяцца ў залю рэха. Яны проста перастануць існаваць. Але калі мы гэтага не зробім, мы не зможам спыніць Адрамаліка. Гэтае мора свечак будзе расці толькі больш, ён не спыніцца. Першае, гэта гучыць як забойства, як геноцид. Гэта што мы разумеем, гэта неабходна зрабіць. Трэцяе. Пытаць, што здарыцца, калі мы іх пакінем. Калі пакінем іх вось так, як яны ёсць. Магчыма, ёсць спосаб вярнуць іх, калі забіць дэмана. Чацвёртае, сказаць, што Мелоді мае рацыю. Гэта павінна спыніць тут і падумаць. Так, давайце, што здарыцца, калі мы іх проста так пакінем. Немагчыма забіць гэтага дэмана, пакуль гэтае месца застаецца. Нам патрэбна дзейнічаць. Я ведаю, што гэта непроста. Але я дапамагу. Скажы проста толькі слова, і я прызаву потоп такі вялікі, што ён гэта спыніць. Усё гэта назаўжды. Лоіс глядзіць на мора свечак даволі доўга, нічога не кажучы. Тут так ціха. Я яго ўвогуле не адчуваю. І вось мы тут. Перад улікай усіх яго жудасных дзеянняў, і мой розум чысцей, чым калі ён быў за вельмі доўгі час. Смешна, так? Як нейкая боль можа быць такая моцная, што яна проста выпалівае цябе знутры. Такое адчуванне, што я, можа, магла бы сысці з краю і проста ўляцець. Нішто ўнутры мяне не засталося, нічога зусім. Першае, сказаць, што яна пужае нас. Сказаць, што яна належыць знаходзіцца тут з намі. Трэцяе, настойваць, што трэба вырашыць нейкае рашэнне. Як яна жадае працягнуць. Сказаць, што гэта глупства. Мы пакідаем гэта месца, і мы ўсе пакідаем гэтае месца зараз жа. Сказаць, што яна павінна застацца тут з намі. Святло з свечак танчыць у яе цёмных вочах, калі яна глядзіць на цябе. Ці сапраўды? Яна бярэ твою руку і глядзіць на мора душ яшчэ раз. Яна нахіляецца да цябе, даючы табе адчуць невялічкую вагу яе цела. Я думаю, што мае лёс калісьці быў напісаны з самага пачатку. У мяне ніколі не павінна было атрымацца. Калі хтосьці настолькі магутна жадае штосьці ад цябе, яны проста забіраюць гэта. Гэта то, што яны робяць. Толькі ідыёт прыкідваецца, што яны не могуць. Яна... Нешта моцны дождж нейкі, там вецер пачаўся на вуліцы. Яна заціхае і становіцца, і ўпростваецца, прабягаецца сваімі пальцамі скрозь валасы. Яна усміхаецца,
Ну, яна усміхаецца. Guess that Так. makes me an idiot. Ну, мені падаецца, я ідыётка тады. Melody. Маладзе, Let's давай do it. гэта зробім. With pleasure. Добра. Ah, О, ідэальна. there. It's done. Усё. It's all Усё гэта зроблена. Окей. all right. Добра. Right, that Добра. should do it. Гэта павінна We зрабіць need- сваю справу. Нам патрэбна пайсці need адсюль to і leave. пахутчэй. She pants and wipes her mouth. Яна цяжка дыхае і выцірае свае вусны. На рукаве застаецца кроў. Lohse is still and quiet. Her Лоіс eyes ціха flash і away, then ціха run стаіць і back маўчыць. Яе вочы зяюць шэрым, потым чорным, потым зноў вяртаюцца ў норму. Dramalik. Адрамалік. He Ён must be магчым быць у furious. лютасці. We need to Нам get адсюль out of трэба here. выбірацца Now. зараз жа. Hurry. Спяшаемся. There you have it, Lothar. Do you feel Вось, it? Лоіс. How Цябе weak he's адчуваецца? become. Наколькі слабым ён It's стаў. amazing. Гэта цудоўна. My Маё heart сэрца feels more like my own than it has нарэшце been адчуваецца як маё. too long now. І гэта было занадта I can доўга. almost start hoping I stand a fighting chance. Я магу амаль пачаць адчуваць веру ў тое, што ў мяне ёсць шанец You змагацца. still need to face him. You still need Табе to ўсё яшчэ face him. прыйдзецца сустрэцца з ім, can do табе it. прыйдзецца перамагчы Especially яго, with але там у allies цябе like this at your атрымаецца, side. асабліва з хаўруснікамі, якія на тваім баку. У гэтым у мяне ніякіх сумневаў няма. I need to А rest. мне патрэбна адпачыць. You can do У цябе this. атрымаецца, ты гатовая. I'm ready. Ты можаш гэта Finish this now скончыць and зараз жа forever. і назаўсёды. I couldn't have done any of it without you, Mels. Мэлс, без цябе мне бы нічога не атрымалася. Lohse wraps Melody in a huge hug. Лоіс Grimaces and абдымае pats her Мелоді. back stiffly. Мелоді робіць грымасу і стрымана гэта пошкана. Гэта слово робіць тап-тап-тап па спіне. Вось слово у мяне абсолютно вылетело. Having extinguished the flames in the demon's home plane Так, and killed innocents in Потушивши the process, полымя у Lohse looks to her родным pie, плане існавання eyebrows дэмана і raised. забіўшы нявінных у працэсе, Лоіс на цябе глядзіць на групу з узнятымі брывамі. Так. Я павінен сказаць, што ў мяне не было ніякага намеру наведаць план існавання дэмана, калі мы адправіліся ў Аракс. А зараз мы сталі трошки мудрэй, я думаю. You sacrificed many to save many. Ты ахвяравала такімі Yourself included. вялікай колькасцю, каб It was выратаваць the яшчэ right thing больш. to do. І сярод іх яшчэ і сябе. Гэта была правільная рэч, каб I рабіць. had no choice. У мяне не было выбараў. If I had left those Калі б souls я пакінула alive, гэтыя душы I жывымі, stand no у мяне chance of не было defeating ніякага Adramalik. шансу перамагчы This is Адрамаліка. the only way forward. Гэта адзіны шлях наперад. There was no question about it. Ніякіх You had to пытанняў. weaken that vile demon. Трэба было аслабіць Well гэтага done. жудаснага дэмана. Дэмана добра зроблена. Hey, everything Усё ў okay? парадку? Так. Спытаць, што хацеў бы паразмаўляць наконт таго, што адбылося на плане існавання Адрамаліка. Which Якая part? частка? Сказаць, што ў пэўны момант мы думалі, што яе не атрымаецца. Who could look at all those people and Хто бы мог destroy them паглядзець на without a ўсіх гэтых second людзей, thought? знішчыць іх без Apart from таго, каб Melody, of задумацца course. яшчэ раз. Ну, акрамя Мелоді, вядома. I know I crossed a line. Я ведаю, што я перайшла But it праз мяжу. wasn't a line Але between гэта good and была не bad. мяжа паміж It was a line дабро і between зло. knowing and not І knowing. гэта была мяжа паміж ведаць і не ведаць. I would have preferred not to know. Я бы хацела не Dark ведаць, the night can get. як How цёмнай close магла you бы can стаць stand ноч. at the edge of oblivion І and як feel- блізка ты можаш стаіць на краю nothing. бездані і адчуваць нічога. But I did what I had to do. Але я зрабіла And тое, I'll што do было it патрэбнае. І я зрабіла бы гэта зноў. As for the rest of the realm's demons, well, what is it they say? The first А што наконт рэшты рэальнасці дэманаў? А што яны там кажуць? Першы удар рэжа глыбей за ўсё. І калі мы з гэтым разбярэмся, я буду гатовы паляваць на рэшту іх, дзе бы яны не хаваліся. І што мы будзем працягваць і падтрымліваць у гэтым. У нас цудоўная каманда атрымліваецца, так, шэф? Вельмі добрая каманда. Адпраўляемся. Глядзіце чат. Мы не паспеем Адрамаліка зараз жа забіць. Мы зараз разлавалі яго, каб здай, мы зараз у яго маёнтак ідзем, а маёнтак не маленькі, так. І магчыма, у яго ёсць некалькі ўзроўняў.
Таму і тут яшчэ блізкая тэрыторыя каля яго, і бераг яшчэ нават свой ёсць. Карацей, тут да галеры. Вось, мы гэта пакінем на заўтра. Вось, будзем разбірацца ў сераду. На гэтым я з вами буду развітвацца, я вас буду перадаваць далей, перадам вас хутчэй за ўсё на радыёголас, калі ніхто іншы не стрыміць. Вось, а вам я жадаю добрага дня, калі вы у любым выпадку жадаю вам добрага дня, калі вы адпачываеце, добра вам пачыць, калі вы працуеце, добра папрацаваць. Добра, я нікога не бачу акрамя радыёголас. Тады да пабачэння. І заўтра 9 Original Sin 2, у чацвер Displaced. Пятніцу, як звычайна, мы не ведаем, таму што мы вызначаем, во што мы гуляем пятніцу толькі ў чацвер. І на наступным тыдні паглядзім, у нас па сутнасці застаўся толькі дэмон, маёнтак дэмона наперадзе. І за маёнкам дэмона застаецца толькі асноўны сюжэт. Мы асноўную лінейку сюжэтную і будзем праходзіць, гэта наша асноўная, як бы, па сутнасці ўсё сыходзіцца ў адну кропку, квестаў амаль не засталося. А на гэтым да пабачэння. Адпраўляю вас. Бывайце.